Кнігі без літар. Беларускія аўдыёкнігі ад інтэрнэт-бібліятэкі «Камунікат». Паліна Качаткова. Аповеды. Частка 1. Аповеды. Цень і кароткі дзень. Дні кароткія, мутныя, халодныя. Цемра наплывае вельмі хутка. У такія дні добра пішуцца калядныя апавяданні, а душу грэюць успаміны. Снежаньскім халодным днём хадзіла па траецкім прадмесці ў Мінску каля музея Максіма Богдановича. На галаве чорны капюшон ад байкі «Не смяротнаму пакаранню». Раней у гэты час музей мне нагадваў домік з каляднай паштоўкі. Ужо сцямнела, і ў некаторых музейных вокнах гарэла святло. У вокнах майго былога кабінета было цёмна. Уявіла ў музеі свой прывід, цень 20гадовай даўніны. Прывіды застаюцца ў тых мясцінах, дзе мы перажывалі самыя моцныя эмоцыі, так? Значыць, у музеі павінен жыць мой прывід. Не абавязкова для гэтага паміраць. За 20 гадоў чалавек так змяняецца, што ўжо і не пазнаць, ні ўнутрана, ні знешне. Вось мой цень націскае кнопку званка службовага ўвахода. Адчыняе заўгас, які даўно ляжыць на кальварыйскіх могілках. Заходжу, бяру ключы ад другога паверха экспазіцыі, падымаюся, на электрычным шчытку ўключаю адразу 5 тумблераў, запальваецца святло ва ўсіх 5 залах экспазіцыі. Заходжу, экспазіцыя на месцы. Я правяраю захаванасць экспанатаў, як тады, рэчы рэліквіі, фотаздымкі, браты Луцкевічы, Ластоўскі, Слуцкі пас, Адам Богданович, Максім Богданович, усё як было. Цёпла, пахне каваю і старымі кнігамі. З гардэроба па лесвіцу здымаецца экскурсія, дзеці. Хадзіла па горадзе і ў думках парушала правіла. Гісторыя не мае умоўнага ладу, а адпаведна, усе развагі пра тое, што было б, калі б, бессэнсоўныя. Думала, ці магчыма было б не звальняцца з музея Максіма Богдановича. Можа, трэба было застацца? Можа, сваёй працай я магла б штосьці змяніць? Але падзеі 20 гадоў таму развіваліся вельмі хутка. Любая стабільнасць пачынаецца з нестабільнасці. Ішло выцясненне са сферы культуры. Калі сходзіла, думала, што вярнуся. Цяпер ведаю, не вярнуся. І няхай мой цень нікога не напалохае ў музеі. Ён добразычлівы. І яшчэ адна простая зімовая гісторыя трывожыць мяне. Пачатак 60-х гадоў. Пасля школы мая маці паступіла адразу ў Маскву ва ўніверсітэт, а 2 яе школьныя сяброўкі не. З імі ўсё было ў парадку, яны паступілі праз год. Але першы год пасля школы яны засталіся ў Оршы і пазнаёміліся з дактарамі, якія працавалі ў Копасе, ездзілі да іх зімой цягніком. Дактары сустракалі іх на станцыі на санях і везлі ў Копась праз Дняпро, да цяпла, да печак з кафляй з чырвонай гліны з выявамі коцікаў. І ўсё, толькі гэтая карцінка. Цягнік, мароз, сані, Дняпро, печка. Хвалюе той момант, калі жывое жыццё ператвараецца ва ўспамін, а пасля ўсё знікае. Цяпер тут мост. 1 снежня 2015 года. Водар свята. 17 снежня ў беластоцкім гіпермаркеце жанчына зняла з паліцы маленькае шкляное начынне з надпісам «Водар свята». Пакруціла ў руках, паспрабавала панюхаць, але абяцаны водар быў надзейна схаваны пад шклом. Пакуль не набудзеш рэч, не раскрыеш маленькую колбачку, водару свята не адчуеш. Як уяўляецца свята? Вось так адразу, не думаючы. Як на каляднай паштоўцы, нездарма ж іх малююць, дамок пад заснежанымі дрэвамі, у двары жывая упрыгожаная ялінка з шарыкамі, на ялінцы мігцяць агеньчыкі, на стале высокія чырвоныя свечкі, шчырыя размовы, калі можна гаварыць пра ўсё, і цябе разумеюць. Радасць, надзея, вера ў будучыню. Што яшчэ? Водар свята, пах елкі, мандарынаў, смачнай ежы. Няўжо гэта ўсё тут, за тонкім шклом? Раскрыеш ці разаб'еш, і водар свята разліецца наўкола, апануе. Дарэчы, свечкі. Побач з водарам свята на паліцы шкляныя падсвечнікі, важкія, празрыстыя. Яна ўзяла адзін з іх для свята. Снежаньскія сутонні і змрок — гэта нешта, як правальваешся ў іх. Сяброўка кажа:
Там ёсць нейкае абяцанне ў гэтым сутонні і мораку. Гэта голас сказкі ці цуду, а казка і цуд не бываюць добрыя, нават пра калабка. Гэта змрок напоўнены нечым, дакладна чарамі. У змроку абяцанне часам вельмі падманлівае і небяспечнае. Чары, магія, няўлоўная, але вельмі адчувальная. І вось чары. Сапраўдныя, прафесійныя. «Дома у цябе пустата», — гаварыла варажбітка ў Мінску ў шэрым доме каля кінатэатра «Змена». Пустэча. Пустка. Вакол людзі, ад якіх нічога добрага не пачуеш. Стаіш побач, і ўся энергія як пыласосам высмоктваецца. Дарэшты. Яе ўгаварыла схадзіць да варажбіткі сяброўка, бо мела праблемы з мужам. Спачатку трэба было знайсці адрэсу, а пасля атрымалася, што трэба і схадзіць. Знайсці адрэсу было прасцей. Па панядзелках яна хадзіла ў сауну і басейн з кабетамі, якія былі звязаныя паміж сабой толькі гэтай лазняй, у асноўным прадпрымальніцы. Але была сярод іх і жонка дэпутата, у мінулым прадавачка ў кнігарні. Цяпер яна не працавала, але ўвесь час шукала сувязі з іншасветам, які мусіў дапамагаць у вырашэнні штодзённых праблемаў, а таксама спрыяць аздараўленню. Вось у жонкі дэпутата і атрымала кантакты варажбітак. Дзве з іх жылі аж у паўночным пасёлку, і толькі адна бліжэй да цэнтра, каля кінатэатра «Змена». Спачатку яна думала, што місія скончыцца толькі адрасам варажбіткі, але сяброўка сказала, што трэба ісці разам. Гэта як гульня, у якую табе прапанавалі згуляць. Ты можаш адразу адмовіцца, і нічога не будзе. Усё спакойна. Ты можаш нават назіраць, як гуляюць іншыя. Але калі пачаў гуляць, то ці зможаш выйсці з гульні, ці будзеш гуляць да знямогі, ніхто не ведае, нават ты сам не ведаеш, чым скончыцца гульня. Адмаўлялася спачатку, казала, што адвент, што пост перадкалядны, час утаймоўвання жаданняў, спакусаў. Ісці ў такі час да варажбіткі не варта, нядобра, бо гэта час для роздуму і спасціжэння. Але пайшла за кампанію. Дом у стылі сталінскага ампіру, сталінка, як пішуць у аб'явах па продажы нерухомасці. Кватэра на першым паверсе. Націснулі на званок. З кватэры, як ці то ў фільме, ці то ў казцы, данеслася «Адчынена!» За дзвярыма адразу пакой, шчодра аздоблены праваслаўнымі іконамі. У пакоі нікога. «Праходзьце», — пачуўся голас збоку. Варажбітка сядзела на кухні. Мажная, з хімічнай завіўкай, засаленымі картамі, класіка жанру. І вось пачалася варажба. «Дома у цябе пустата, у душы пустата». Зразумела, тут не трэба і варажыць. Вось яшчэ. «Дарога». Гэта таксама не навіна, вядома, трэба ехаць у Беласток. І недавер да варажбіткі адбіваецца на твары. І тут навіна. «Ты паедзеш у горад, у якім нарадзілася. Надоўга, назаўжды». Што? Што я там буду рабіць? Жыць. Чаму? Зоркі так склаліся. Якія зоркі? Варажылі па картах. Выйшла ў калідор. Прыйшла чарга сяброўкі. «Змяні стаўленне да мужа, і ўсё зменіцца, а ўсе праблемы ў вас пачаліся з адной п'янкі», даносілася з кухні. «З якой п'янкі?» «З п'янкі, якая была ў вас дома», чакала сяброўку. У вітальні ўжо былі іншыя жанчыны, якія жадалі ведаць сваю будучыню, і быў нават адзін вельмі сумны мужчына з выглядам загнанага аленя. «Дарма схадзілі», — сказала сяброўка, калі пасля палілі ў халодным парку. Нічога яна не распавяла. І вось Беласток, гіпермаркет, на далоні водар свята, шкляны падсвечнік, купіць чырвоныя свечкі і ў дарогу з водарам свята ў кішэні. Мяне там чакаюць, я прывязу водар свята. Чэргі на польска-беларускай мяжы, мытнікі трасуць торбу, зважваюць прадукты, людзі нервуюцца, холадна, золка, мокры снег, адліга. Мінск, чыгуначны вакзал са святочнай ёлкай, шарынаю грукаюцца адзін аб адзін ад ветру. Толькі што з'ехаў цягнік да горада, дзе яна нарадзілася. Наступны ў 4 раніцы. І таксісты. «Куды едзем? Куды едзем? Вы туды не возіце, куды я еду. А вы скажыце, можа, возім». Сказала. $100 і паехалі. Паехалі. Таксіст нават прапанаваў плед. Вось яна утульнасць. Вось дарога да свята, цяпла і супакою, а водар свята ў кішэні. Снег, сасна пры дарозе, шлагбаум. Назва станцыі Хорбарава. Ёсць у гэтай назве нейкае трывожнае абяцанне, але назва толькі на імгненне з'яўляецца ў святле фар і знікае.
Таксі праязджае чыгуначныя рэйкі, шлагбаум. Да горада, дзе яна нарадзілася, застаецца зусім недалёка. Назад не павернеш. Назад таксі паедзе без яе, а цёплы плед застанецца на пустым месцы пасажыра. Яна верыць, што наперадзе свята, што праз год можна пасадзіць жывую елку ў двары, што кот будзе спяваць песенькі, вецер хістаць дрэвы каля дома, а ў доме, які яна адрамантуе, абавязкова, як іначай, будзе утульна і спакойна, і знікне пустэча у душы і навокал. 18 снежня 2014 года. Кватэра нумар 0. Ці жывуць тут людзі? Маладая жанчына адчыніла шырокія, высокія, цяжкія дзверы і ўбачыла старую жанчыну. З пад'езда пацягнула холадам, якраз у гэты момант нехта заходзіў з вуліцы, а кватэра была на першым паверсе, першая ад увахода. Як добра, нарэшце ў гэтай кватэры жывуць людзі, працягвала старая жанчына. Вы жывяце тут? Удакладніла яна. Так, я тут жыву. Як добра, што вы тут жывяце, але... Яна зрабіла паўзу, як бы падбіраючы словы. Але калі вам раптам будзе зробіцца страшна, вы прыходзьце да мяне. Я Цыля Львоўна, я жыву паверхам вышэй, у такой жа кватэры, як гэта, як ваша кватэра. У пад'ездзе зусім холадна стаяць нават каля адчыненых у кватэру дзвярэй, і маладая жанчына прапанавала Цыле Львоўне зайсці, але тая адмовілася і пайшла на другі паверх, да сябе. Маладая жанчына зачыніла дзверы кватэры на першым паверсе. Яна вярнулася да перапыненага занятку, упрыгожвання ялінкі. Быў 1996 год. Яна ўпершыню адзначала каляды ў гэтай кватэры, таму ёй давялося схадзіць у найбліжэйшую ад дома краму, а гэта быў ГУМ, каб набыць ёлачныя цацкі. Шары і дожджык, бліскучы дожджык, вось што яна хацела набыць. Хацела набыць шары, каб усе былі рознага колеру, і зялёны ці залацісты дожджык. Але шары ў ГУМе прадаваліся толькі ў наборах, аднаколерныя. Падлічыўшы грошы, яна вырашыла купіць набор срэбных шароў. Каб атрымаць рознакаляровыя, яна мусіла набыць 3 розныя наборы, а гэта было нерэальна. І дожджык для ёлкі прадаваўся толькі срэбны. Ад рознакаляровага свята давялося адмовіцца. Набыла срэбныя шары і срэбны дожджык, хаця хацела штосьці зялёны, фіялетава, сіні, залацістае. Свята будзе срэбным. Ялінка ўжо стаяла ў пакоі ў 3-літровым слоіку з вадой, пастаўленым у вядро. Вядро было прымацавана да паркету скотчам. Ялінка была ўпрыгожаная срэбнымі шарамі, срэбным дожджыкам, быццам бы яна так захацела, спланавала, і ніхто не зразумее, што хацела яна зусім іншага. І Ялінка прыехала ў кватэру ў багажніку машыны яе каханка, ці, як кажуць, сябра. Хаця, ці можна назваць гэта сяброўствам? Не, сяброўства зусім іншае. У багажніку былі 2 ялінкі, толькі адна паехала далей, да сям'і яе сябра. А адна была занесена ў кватэру. А магло быць наадварот, тая ялінка засталася б ёй, а гэтая паехала б туды. Думкі былі троху блытаныя, як заўжды. Яна не магла зразумець, чаму ўсё адбываецца так, як адбываецца, і, што галоўнае, хто ўплывае на тое, каб адбылося так, а не інакш. Ведала, што чалавек, які прывёз ялінку, прыйдзе да яе на свята. Скажа дома, што паедзе на рыбалку і з'явіцца ў абліччы зімовага рыбака, са скрыняй, з прыладамі, у кажуху, а пасля ад яе сапраўды паедзе на рыбалку, бо зімовая рыбалка для яго сапраўднае свята. Людзі па-рознаму адчуваюць сябе ў перадкалядны таямнічы і зіхоткі час. Хочацца быць гераіняй паштоўкі з бліскучым снегам, маленькай ялінкай і дамком са свечачкай на падваконні. Але ж хто возьме цябе на тую паштоўку? Сама сябе ў абдымкі і на самую любімую паштоўку. Толькі так яно і магчыма, баюся, так параіла ёй сяброўка. Трэба ўпрыгожыць ялінку, паставіць свечачкі і ўлезці ў паштоўку. Пажадана яшчэ паклікаць сяброў, відаць, у ідэале. Накінула куртку і пайшла выносіць смецце. Дом быў стары, пасляваенны, без смеццеправода. У марозным паветры моцна адчуваўся пах кухні ад рэстарана, што месціўся ў тым жа доме. Тое, што зусім нядаўна было калюжынамі, замерзла і ператварылася ў ледзяную бугрыстую паверхню, быццам бы замерзла хвалістае мора. Ісці па такой ледзяной паверхні трэба асцярожна, каб не паваліцца на лёд. «Стаяць!» спынілася. Перад ёй стаяў высокі мужчына. «Леанід!» прадставіўся ён. Каля Леаніда стаяў чорны пудзель.
Яна нахілілася, каб пагладзіць сабаку, і зразумела, што сабака зусім стары, уся барада ў яго была сівая, і ён цяжка дыхаў. Ці не твае гэта сяброўкі пілі учора на пляцоўцы паміж першым і другім паверхам? Не. Яна спалохалася такога пачатку размовы. Ладно, я жартую. На самай справе я хацеў даведацца, чаму ты жывеш тут, у самым эпіцэнтры Мінска. У эпіцэнтры? Згадала заняткі па пачатковай ваеннай падрыхтоўцы і малюнак з ядзерным грыбам. А ты нічога не адчуваеш у гэтай кватэры? Што я мушу адчуваць? Такое накшталт туману, які ахутвае цябе. Як ты спіш? Жахі сняцца? Яна шмат працавала апошнім часам і практычна не думала ні пра што, апрача працы і грошай, якія можна зрабіць працай. Часам думала пра свой лёс і пустую долю, але пра гэта ўсё менш і менш. Стомленая ледзь даходзіла да сваёй новай цёмна-чырвонай канапы, нізкай, амаль у поравень з падлогай, валілася і засынала. Ці былі жахлівыя сны і трызненні? Хто яго ведае, былі, не былі. Рэчаіснасць была як трызненне. Але яе сяброўка, якая заначавала ў яе аднойчы пасля карпаратыву, падхапілася пад раніцу з лямантам: «Як ты тут жывеш?» і стала ліхаманкава збірацца дадому, дзе яе чакалі муж і дзеці. Заявіла, што ўсю ноч яе нехта душыў. Але гэта больш падобна да гісторыі пра посталкагольнае пачуццё віны і прачуванне сямейнага скандалу. «Пакажы мне сваю кватэру», — запатрабаваў Леанід. І яна, як загіпнатызаваная, павяла яго за сабой, за імі пайшоў і стары чорны пудзель. Не паспелі яны пераступіць парог, як ён рэзка схапіў яе і пацягнуў да сябе. «Вы што?» — выкручвалася ад яго як магла. «Ты яшчэ не ведаеш, хто я на самай справе», — казаў ён ёй. «Якая мне розніца?» «Леанід! Леанід!» — пачуўся з панадворку жаночы голас. На кухні завыў, падаў голас чорны пудзель. «Ідзіце, вас ужо жонка шукае». «Я яшчэ адпомшчу табе», — паабяцаў ён і выйшаў за дзверы разам з пудзелем. Напусціла глыбокую чыгунную ванну, залезла ў гарачую ваду і глядзела, як на руках і ўсім целе праяўляюцца сінякі. Пасля дайшла да канапы і правалілася ў сон. Быў вечар, яшчэ не позна, а яна заснула. Абуджэнне было нечаканым, прачнулася ад таго, што адчула нечую прысутнасць. Дакладней, не прысутнасць, а так, пах мужчынскай парфумы. Рэзкі пах адэкалону, чужога, незнаёмага, але так пахла ад ветэранаў, якім яны ў школе на 9 мая дарылі кветкі. І яшчэ пах тытуню. Пах быў, быццам побач знаходзіўся чалавек. Яна падскочыла. Нікога не было. Зусім нікога. Адна ў кватэры. Закруціўшыся ў халат з ключамі ў руках, у стылы пад'езд да суседкі. Яе быццам чакалі ў гэтым невялікім пакоі з пустым акварыумам, з адшліфаванымі морам каменчыкамі і сухой марской зоркай, дыскападобнае цела, да якога прымацаваныя 5 промняў рук. Ад мужа застаўся акварыум. Ён вельмі любіў акварыумы. Гэта апошняе, астатняе аддала ў дзіцячы дом. Ведаеце, да вайны я працавала ў дзіцячым доме, не тут, не ў Мінску, у Гомелі. Мы паспелі эвакуявацца разам з дзецьмі. Калі збіралі дзіцячы эшалон, начальства казала, што прадукты браць не трэба, што ўсё дададуць на месцы. Яны яшчэ шмат чаго казалі і абяцалі, але сэнс усіх прамоваў быў у тым, што прадукты не трэба браць з сабой, што дзяржава паклапоціцца. Я была маладая, але здолела дамагчыся таго, што ў наш вагон далі прадукты. Мы доўга ехалі, ні на якім месцы нам нічога не далі, і з нашага вагона карміўся ўвесь эшалон. Я працавала з наймалодшымі дзецьмі. Мы іх вучылі па сістэме Фрыдрыха Фрэбеля. Па гэтай сістэме выхоўвала сваіх дзяцей Марыя Апанасаўна Богданович, маці паэта. Сістэма была моднай і да вайны, яе практыкавалі і ў нашым дзіцячым доме, а пасля усе сістэмы зніклі і засталася адна савецкая педагогіка. Я прыйшла, бо вы сказалі прыйсці, калі будзе страшна. Я сапраўды адчула нешта такое. Мне стала страшна. Чаму вы спыталі, ці жывуць тут людзі, калі прыйшлі да мяне? Гэта кватэра нумар 1, хіба ў ёй не жылі людзі? Што вы адчулі? Пахі. Пах мужчынскай парфумы, якога не павінна было быць. Рэзкі пах мужчынскага адэкалону і тытуню. Так, як раней казалі, мужчына мусіць быць чыста паголены і крыху п'яны. Наконт п'яны я не ўпэўненая, але пах быў, быццам бы чалавек побач, а нікога не было. Сухая марская зорка ў акварыуме на імгненне нагадала калядную зорку, але толькі на імгненне. І яна згадала, што некаторыя віды марскіх зорак выварочваюць свой страўнік вонкі, каб ахутваць і пераварваць ахвяру малюска. Гэта кватэра
Можна сказаць, што гэта кватэра нумар 0. Нумар 1 на ёй з'явіўся якраз перад тым, як вы з'явіліся ў гэтай кватэры. Кватэра нумар 0? Так, былі такія кватэры, дзе людзі, якія супрацоўнічалі з КДБ, сустракаліся са сваімі куратарамі. У кватэрах? Навошта? Для таго, каб ніхто не заўважыў. Чалавек сярод белага дня не заходзіў у будынак КДБ, а паварочваў у арку, забягаў у пад'езд і шмых у першыя ж дзверы. Ці мала хто да каго ідзе, можа ў госці, можа па справах. Так, па справах. І гэта кватэра была менавіта такая, пакуль не з'явіліся вы, і ведаеце што? Я зраблю вам падарунак. Ой, што вы, не турбуйцеся. А гэта і не зусім мае падарункі, гэта дарункі ад Фрыдрыха Фрэбеля для развіцця дзіцяці ў самым раннім веку. Фрэбель прапанаваў 6 дарункаў. Першым з'яўляюцца мячыкі. А для чаго яны мячыкі? Каб выхавацель мог паказваць дзіцёнку мячыкі рознага колеру, развіваючы такім чынам яго здольнасць адрозніваць колеры, разгойдваючы шарык у розныя бакі, прыгаворваючы наперад, назад, угару, уніз, направа, налева, выхавацель знаёміць дзіця з прасторавымі ўяўленнямі, паказваючы шарык на далоні і хаваючы яго, прыгаворваючы пры гэтым «ёсць мячык», «няма мячыка», знаёміць дзіця са сцвярджэннем і адмаўленнем. Суседка працягнула ёй невялікія мяккія ваўняныя мячыкі, пафарбаваныя ў розныя колеры. Чырвоны, памаранчавы, жоўты, зялёны, сіні, фіялетавы, гэта значыць колеры вясёлкі, і белы. Кожны мячык-шар на матуску. Яшчэ з лесвіцы яна ўбачыла, што каля яе кватэры стаіць чалавек у зімовым строі рыбака са скрыняй, з прыладамі і пакункам з прадуктамі. Быццам бы нічога не змянілася. Усё як запланавалі. 22 снежня 2012 года. Школа нумар 26. Маньяк у доме палітпроса. Дом палітпроса, дом палітычнай асветы, скарочаны варыянт ад расейскага дом палітпрасвяшчэння. У часы развітога сацыялізму, якія пасля былі названыя часамі застою, кожныя 2 тыдні ў Гомелі нас са школы па вечарах вадзілі ў абавязковым парадку ў дом палітпроса на лекцыі пра міжнароднае становішча. Доўгімі восеньскімі вечарамі туды ж заганялі яшчэ шмат дзяцей з іншых гарадскіх школ. Зала вялікая, крэслы чырвоныя, мяккія, лекцыі найнуднейшыя пра сіянізм, пра амерыканскую ваеншчыну і барацьбу за мір у СССР. Чыталі лекцыі памятыя дзядзечкі з трыбуны, мала што разабраць было. І слухаць нецікава, тады прамовы з такім зместам ліліся з радыё, з тэлебачання, з газеты «Правда», якую нам даводзілася чытаць, рыхтуючыся да штотыднёвых палітінфармацый у класе. Быў набор словаў, які прагаворваўся як бы міма свядомасці, але, відаць, трапляў пад свядомасць. Шум, ідэалагічны шум. І вось у доме палітпроса завёўся маньяк, сексуальны вычварэнец, педафіл, якога вабілі дзяўчаты-падлеткі. Уваход у дом палітычнай асветы быў бясплатны і не надта кантраляваўся. І маньяк даведаўся пра такую зручную пляцоўку, дзе шмат дзяўчат без бацькоў. І пачалося. Маньяк адсочваў ахвяру, ціхенька, спакойненька сядаў за спінай дзяўчынкі. І як толькі лектар пачынаў нудзець пра сіянізм і агрэсію, маньяк нахіляўся над вухам дзяўчынкі і пачынаў нашэптаваць непрыстойнасці з назвамі ўсіх органаў і дзеянняў. Ахвяра сядзела ў мяккім крэсле, паралізаваная ад немагчымасці нічога зрабіць. Лекцыя заканчвалася, маньяк сыходзіў, і мы ведалі, што кожны раз падчас лекцыі маньяк будзе ў зале. Паскардзіцца настаўнікам немагчыма, бо нават не ведалі, як сфармуляваць. Маньяк быў брыдкі і даставучы, але мы яго перамаглі. Перамога з'явілася вынікам супольных дзеянняў. Не памятаю, хто прыдумаў, але ідэя была геніяльная – аб'ядноўвацца ў групы, глядзець на маньяка ва ўпор і абгаворваць яго, абсмейваць перамагаючы страх. І гэтая публічнасць маньяка даканала. Ён не здолеў быць аб'ектам кпінаў і знік з далягляду, прынамсі ў той дзень, калі прыходзіла на палітасвету наша школа нумар 26. Цяпер ніяк не магу зразумець настальгіі па СССР, асабліва ў маладых людзей, якія настальгуюць па тым, чаго не ведаюць, а калі нешта памятаюць, то пламбір па 20 копеек, ды і газіроўку па 3 копейкі. Згадваю доўгія нудныя прамовы, поўныя нянавісці да ўсяго свету, хлусню, аднастайнасць жыцця, да яшчэ шмат чаго брыдкага. Саветызацыя – гэта зло, адназначна. Ганаровая варта.
На 9 мая у Гомелі падчас параду ветэранаў мы стаялі ў гольфах і з белымі бантамі ў ганаровай варце каля помніку Леніну на плошчы насупраць тэатра. А на 11 верасня ў нас была варта каля помніка Дзяржынскаму насупраць КДБ, бо наша піянерская дружына была названая ў гонар Дзяржынскага. Аднойчы пачалася бура, дождж, вецер, галюкі з дрэваў паляцелі. А класная не ведала, што рабіць. Так мы стаялі пад дажджом. Тады з будынка выскачыў рыцар з гарачым сэрцам і спрабаваў зняць нас з варты, але мы не сышлі. Ён пабег да настаўніцы, каб паслалі наступную змену, і толькі тады мы пакінулі пост. Пасля нас, мокрых, завялі ў КДБ, паказалі музеі, гарбатай напаілі. Яшчэ ў Гомелі нас ставілі на пачётны пост номер 1 каля вечнага агню. На тыдзень здымалі з урокаў, выдавалі паўвайсковую форму і муляжы аўтаматаў. Кармілі ў кавярні «Залатая рыбка». Там кіраваў маёр, тады яшчэ рэальны ветэран, быў 1982 год. Маёр паходзіў з Расіі і вучыў нас клятве з оканнем. У огня, націск на О, і граніта юнормеец стоит, нет, ничто не забыто, и никто не забыт. С головами поникшими над отцами погибшими станем мы. Як мы рагаталі з гэтага вымаўлення, а потым апагей. То, что отцы не доделали, мы доделаем. Апошнюю фразу мы просто не маглі паўтарыць без рогату, і працэдура падрыхтоўкі прыняцця прысягі працягвалася ў двары кінатэатра Калініна за вечным агнём. І яшчэ казалі, што выбіраюць выдатнікаў на пачётны пост нумар 1, а гэта была неправда. Выбіралі тых, у каго ногі доўгія і роўныя. Ваенрук ішоў, глядзеў на ногі і казаў: «Ты і ты». А яшчэ мы верылі ў піянераў-герояў і шмат размаўлялі пра тое, што рабіць, калі пачнецца вайна. А ты вытрымаеш, калі табе пілой будуць пазваночнік пілаваць? А калі зорку выразаць на спіне, а рукі ў агонь? Быць аблітым ледзяной вадой на марозе здавалася літасцю ад ворага ў параўнанні з іншымі відамі катаванняў. Як іх вытрымаць? Як не выдаць таварышаў? І выйсце бачылі адно – суіцыд, каб не стаць здраднікамі пры катаваннях. Экран непаспяховасці. Даведалася, што гомельская школа, якую я скончыла, святкуе нешта накшталт юбілею 55 гадоў. Значыць, дзверы свае для навучання школа адчыніла ў 1960 годзе. Яшчэ даведалася, што збіраюць кантакты залатых медалістаў, якія скончылі школу. Напэўна, каб запрасіць на ўрачыстасць. Паспрабавала падлічыць прыкладную колькасць медалістаў за гэты час. Атрымалася дастаткова шмат, больш за 300. Хаця, можа, я памыляюся, з матэматыкай заўсёды былі нелады. У 10 класе я і 2 сяброўкі патрапілі на экран паспяховасці, а ў нашым выпадку на экран непаспяховасці, які меў падзагаловак «Как успевают неуспевающие». Успевают у сэнсе вучацца, рухаюцца да школьнага поспеху ў належным тэмпе. Не успевают, спазняюцца, адстаюць на шляху да мэты, гальмуюць на лесвіцы паспяховасці выбудаванай савецкай сістэмай адукацыі. Экран – дошка насупраць настаўніцкай каля кабінета біялогіі. На экране непаспяховасці нашы прозвішчы з'явіліся, бо ў выпускным 10 класе мы мелі двойкі ў чвэрцях па алгебры і геаметрыі. А гэта значыла, што быў шанс скончыць школу не з атэстатам, а з даведкай, якая закрыла б усе жыццёвыя перспектывы. На экран «Как успевают неуспевающие» пераносіліся ўсе нашы адзнакі, не толькі па тых прадметах, па якіх мы не паспявалі, але і па ўсіх астатніх. На экране можна было пабачыць усе адзнакі, якія мы атрымлівалі штодня па ўсіх прадметах, разам з фізкультурай і вайсковай падрыхтоўкай. У чым быў сэнс экрана непаспяховасці і хто яго выдумаў? Не ведаю дагэтуль і наўрад ці даведаюся. На юбілеі школы двоечнікаў не збіраюць. Факт. А дошкі ганьбы пры СССР былі значна цікавейшымі за дошкі гонару і выклікалі больш рэфлексій. Дзіцячы працоўны лагер. У вёску Рудня-Шлягіна, якая ўжо не існуе пасля чарнобыльскай катастрофы, нас везлі з Гомеля спачатку па рацэ, па асажы, на ракетах, падводных крылах, пасля на грузавіках. Калі прывезлі, патлумачылі, што ў нас быў спецрэйс, а так сюды толькі на самалётах-кукурузніках можна даляцець, таму бацькоў не варта чакаць у госці падчас працоўнага лагера. Нам было па 13 гадоў. Мы палолі моркву, капаніцамі капанічылі траву і выдзіралі рукамі. Мы жылі ў былой царкве, дакладней капліцы, якая стаяла пры могілках. Справа ад царквы былі могілкі з крыжамі. На крыжах белыя вышытыя ручнікі. Яны варушыліся ўначы пад ветрам.
У 1981 годзе я, страшна далёкая ад народнай культуры, была ўпэўненая, і не толькі я, што ручнікі адмыслова навязалі на крыжы, каб палохаць нас, каб страшна было ісці ў прыбіральню ноччу. А прыбіральня была, нават не ведаю, як сказаць, збоку, каля могілак, але яна была практычна на саміх могілках. Каля ўваходу ў царкву была яшчэ адна асобная магілка за агароджай. Мне мясцовая дзяўчынка патлумачыла, што тут падчас вайны чалавека бомбай забіла. І так забіла, што пахаваць тое, што засталося, давялося тут, адразу на месцы. Пахавала адна добрая жанчына, якая і да гэтага часу даглядае на момант 1981 года. З мясцовых жыхароў я закантактавала з адной дзяўчынай, якая размаўляла быццам бы па-руску, яна таксама думала, але так, што я не ўсе словы разумела. Яна паведаміла мне ўрачыста, што ў іх школе ёсць настаўнік, які гаворыць толькі па-беларуску і так смешна, і, магчыма, ён нават паэт. Хто б гэта мог быць? Хто гэты беларускі паэт? Хто гэты адважны чалавек сярод балот? Падумайце, вёска Рудня Шлягіна, 1981-1982. Хто з адраджэнцаў апошняй хвалі там настаўнічаў? Па начах мясцовыя лезлі ў вокны царквы, як героі Вія. Мы спрабавалі бараніцца. Пад канец працоўнай змены ўсе вокны нашай капліцы былі забіты дошкамі, шкла не было ўжо. Увесь гэты час з намі была класная, выкладчыца ангельскай мовы. Спала яна таксама з намі ў адным памяшканні. Па начах я класную палохала, прапаноўвала ўявіць, што ў яе раскладушка стаіць якраз на тым месцы, дзе ў царкве ставілі труну. І, відаць, так яно і было. Класная вішчала, падскоквала і спрабавала перасунуць раскладушку. Марна. А калі падумаць, у нас маглі быць і летнія моўныя курсы, а маглі б вывучыць мову ці нават мовы беларускую і ангельскую. Вёска Рудня Шлягіна стала ахвярай глобальнай тэхнагеннай катастрофы СССР, і ангельскую мову з нашага класа ведаюць толькі тыя, хто з'ехаў за мяжу. А такіх у нас шмат. Дырэктар нашай школы, фізік Рааль Дзяноновіч Грахоўскі, памёр ад анкалогіі, вярнуўшыся пасля працоўнага дзіцячага лагера, які адбыўся адразу пасля красавіка 1986 года. Навошта гэта было? Хто прыдумаў дзіцячыя працоўныя лагеры, падобныя на хімію? Не разумею настальгіі па СССР. А ў інтэрнэце ў інфармацыі пра жыхароў вёскі Рудня Шлягіна напісана 2010 год. Жыцелей нет. Урок за зялёнай фіранкай. Лічылася, што ў школе, у якой мы вучыліся, а было гэта ў Гомелі на вуліцы Савецкай, добры матэматык. Урок алгебры ў нас пачынаўся наступным чынам. Клас дзяліўся на два варыянты. Кожны варыянт атрымліваў сваю задачу. Адначасова настаўнік выклікаў двух вучняў да дошкі. Яны таксама атрымлівалі ўмовы тых жа задачаў. Вучні станавіліся з двух бакоў дошкі, а настаўнік, як кулісай у тэатры, захінаў іх светла-зялёнай фіранкай. Часам да дошкі даводзілася выходзіць і мне. Так я апыналася за зялёнай фіранкай з аркушыкам паперы, з умовай задачы і белай крэйдай у руцэ. Упэўненымі рухамі з націскам запісвала ўмовы задачы на дошцы. Напрыканцы ставіла дзве паралельныя рыскі. Раўняецца. І ўсё. Ужо ад пачатку, калі запісвала ўмовы задачы, я ведала, што мне яе не рашыць, бо зусім і абсалютна нічога не разумела ў алгебры. І ўсе гэта ведалі. Але мусіла заставацца за фіранкай і чакаць, калі выпрабаванне скончыцца. Звонку за фіранкай дыхаў, перашэптаваўся клас. Там хтосьці ведаў, як рашыць задачу, а нехта не. За зялёнай фіранкай, калі паглядзець угору, можна было бачыць над дошкай толькі партрэт матэматыка Лабачэўскага, вельмі падобнага на паэта Блока. Час сыходзіў, і настаўнік ачморгваў фіранку. Я заставалася стаяць перад усімі з нявырашанай задачай, толькі дзве рыскі пасля. Ніхто і не чакаў ад мяне іншага. Фінал быў вядомы ад пачатку. У класны журнал настаўнік ставіў мне кропку, аналаг самай нізкай адзнакі, адзінкі. Меркавалася, што здольная буду выправіць кропку на іншую адзнаку. Можна спытаць, як я вучылася, як скончыла школу? Мне дапамагла Каця, сяброўка-выдатніца і шахматыстка, з якой мы сядзелі за адной партай. Гэта Каця рашала за мяне задачы ў тых выпадках, калі гэта было магчыма, не за зялёнай фіранкай. На выпускных іспытах Каця зрабіла і свой, і мой варыянт кантрольнай. Толькі дзякуючы сяброўцы я атрымала атэстат і скончыла школу. Калі віншавала Кацю з новым 2015 годам, сказала: «Жадаю паспяховага рашэння жыццёвых задач». «Як ты сфармулявала», — адказала Каця. І, у прынцыпе, тэкст не толькі пра жахі школьнага жыцця, гэта аптымістычны тэкст. Бо калі сам нечага не можаш і не ведаеш, то заўсёды ёсць той, хто ведае і дапаможа.
Жыццё штодня ставіць перад намі розныя задачы, і часам здаецца, што яны невырашальныя, але гэта не так. Кожная задача мае сваё рашэнне. Калі мы рашэнне не ведаем, то зусім не значыць, што яго не існуе. Размаляваныя кнігі, злачынствы і пакаранні. Тата аддаў мне кнігу, біяграфію Чезаре Бекарыя, гуманіста, які ў 18 стагоддзі абгрунтаваў абсурднасць, неэфектыўнасць і непатрэбнасць смяротнага пакарання. Разгарнула кнігу, а яна ўся ў сярэдзіне пакрэсленая алоўкам, аж да дзірак. Падумала, што кніга была набыта ў букіністыцы, але ж не. Тата сказаў, што кніга стала такой пасля таго, як ён даваў яе студэнтцы, якая пісала дыплом па Бекарыя даўно, калі інтэрнэту яшчэ не было. Як можна не баяцца пакрэсліць кнігу, якую даў выкладчык, і вярнуць яму ў такім выглядзе? Зразумець не магу. Адважныя і нахабныя палескія студэнткі былі ў часы позняга СССР. Дарэчы, праца Бекарыя называецца «Пра злачынствы і пакаранні». Размаляваная кніга засталася злачынствам без пакарання. У 1975 годзе, калі я вучылася ў першым Б-класе сярэдняй школы нумар 26 горада Гомеля, у аднаго вучняў хрэстаматыі для чытання настаўніца знайшла размаляваную выяву маленькага Леніна, Володзі Ульянова. У маленькага Володзі Анёльчыка былі намаляваныя чорныя рогі, барада і асліныя вушы. Настаўніца пачала правяраць кнігі ўсяго класа і жах! Знайшліся яшчэ 4 кнігі, у якіх маленькі Ленін быў з рагамі. Кнігі былі не бібліятэчныя. У першы клас мы пайшлі з падручнікамі, набытымі асабіста. Наша першая настаўніца вельмі добры педагог і чалавек. Ветэран Другой сусветнай вайны, на правай руцэ мела татуіроўку Жэня з росчыркам. Я як цяпер памятаю гэтую руку, якая ставіць мне ў дзённік адзнаку. Настаўніца выходзіла часам з урока, каб пакурыць беламор у прыбіральні для дзяўчынак малодшых класаў. Але ці можна было ў той час заплюшчыць вочы на сапсаваныя чытанкі і апаганенага Леніна? Нельга. І тут такая сітуацыя. У першым класе апаганілі Леніна. Была створаная міні-следчая камісія, выкліканы дырэктар. Вінаватыя плакалі, а іх пыталі, хто першым пачаў, хто навучыў размалёўваць маленькага Леніна, маляваць рогі. Увесь клас быў сведкам разбіральніцтва. І цяпер памятаю прозвішча таго, хто першым намаляваў Леніну рогі ў нашым класе. Ён прызнаўся. Чаму размаляваў менавіта Леніна, засталося невядома. Не памятаю, якім было пакаранне, але кнігі больш не размалёўвалі. Нядаўна маладая сяброўка-сацыёлаг сказала, што не ўспрымае кнігу як прадмет, як каштоўнасць, а толькі як тэкст. Шмат думаю апошнім часам, што кніга як рэч усё адно застанецца, але як прадмет раскошы. Камсамольскі білет і красоўкі. У 1983 годзе ў Гомелі на вуліцы Кожара ў доўгім доме, які называлі «Кітайская сцяна», адчынілі новую краму «Спартыўныя тавары». Падчас адкрыцця я праходзіла побач, ішла ў кінатэатр «Юбілейны», зайшла ў новую краму, і цуд, там прадавалі красоўкі бела-чырвоныя. Купіць красоўкі было рэальна, але грошай з сабою не мела. Пасля фільма зайшла да хаты, узяла грошы ў бацькоў, прыйшла ў краму, красовак ужо не было. У мяне характар такі, што ўвесь час на нешта нерэальнае спадзяюся. На працягу года хадзіла ў тую краму, чакала, што зноў будуць красоўкі. Марна. У 1984 годзе тата паехаў на працу ў Славакію, у горад Нітру. На вясновыя канікулы мы з мамай сабраліся да яго ў госці. Мне аформілі замежны пашпарт, савецкі здалі ў авір, і перад самым ад'ездам даведаліся, камсамольскі білет трэба таксама пакінуць на тэрыторыі СССР, здаць яго ў гомельскі абкам камсамола ў сейф. У абкамаўскім кабінеце з сейфам высветлілася, што камсамольскі білет нельга здаць так проста. Няма пячаткі, адзнакі пра сплачаныя ўнёскі. Унёскі па 2 капейкі плацілі кожны месяц, але пячаткі ставілі звычайна пасля, адразу за некалькі месяцаў. А ўжо вечар. Мы патэлефанавалі ў школу. Сейф з пячаткай пра выплату ўнёскаў знаходзіўся ў піянерскім пакоі. Выклікалі школьную піянер-важатую, штампавалі білет. Я зноў бегла ў абкам камсамола і здавала камсамольскі білет з пячаткамі. Камсамольскі білет зачынілі ў сейфе, а мы паехалі ў Славакію. Ехалі праз ЧОП. Памятаю дэталі начнога пераезду праз мяжу. Таямнічая, малазразумелая змена колу ў вагонах. Мне здавалася вельмі важным адчуць сам пераход з адной рэальнасці ў другую, той момант, калі заканчваецца нашая краіна і пачынаецца іншая. Іншая краіна, як іншая планета. Зыркія пражэктары, узараная зямля на нейтральнай паласе. І вось наш вагон на новых колах коціцца праз цемру, але цемра гэта ўжо не нашая, іншая, замежжа. Нітра ўразіла,
замкам, апельсінавым сокам, касцёлам, дзе стаялі на каленях людзі, і крамай, у якой мне адразу купілі 2 пары красовак без чаргі ды блату. Не памятаю, як вярталі камсамольскі білет пасля прыезду. Эпізод сцёрты з памяці, але вярнулі. Факт. У лютым 1991 года ў Вільні каля будынка парламента пабачыла слуп, на якім цівікамі былі прыбітыя камсамольскія і партыйныя білеты. Так людзі развітваліся з важнымі дакументамі савецкага часу, з савецкім мінулым. У Вільні мы былі ў камандзіроўцы, працавалі ў архіве, жылі недалёка ад парламента. Некалькі дзён падыходзіла да гэтага слупа, думала, ці не прыбіце свой камсамольскі білет. Ён быў са мною. Вырашыла не прыбіваць, пачакаць, зрабіць гэта ў Беларусі, калі прыйдзе час. Час прыйшоў, не было такога слупа. Камсамольскі білет дагэтуль у мяне. 2014-2015. Каляровы дзень. Дзяўчынка выйшла з дому, спусцілася з заснежанага пагорка, падышла да ракі. Левы бераг быў вышэйшы за правы. Пэўна, раней, у далёкія часы, рака была большая, і той пагорак, па якім ішла дзяўчынка, быў дном ракі. А дом, у якім жыла дзяўчынка, месціўся ў былым рэчышчы ракі. Свяціла сонейка, снег на пагорку блішчэў, зіхацеў, але дзяўчынку вабіў зялёны лёд і тое, што пады льдом. Праз зялёны лёд, які здаваўся празрыстым, яна спрабавала разгледзець жыццё ў вадзе, рыб і водарасці, але нічога не бачыла, толькі адчувала плынь пад лёдам. Лёд без снегу і тонкі, бо недалёка з трубы выцякала гарачая вада. Адкуль яна цякла, ніхто не ведаў. Санстанцыя рабіла спробы высветліць, па ўсіх заводах і фабрыках горада прайшлі супрацоўнікі станцыі і непрыкметна закінулі фарбавальнікі розных колераў: чырвоныя, зялёныя, сінія, жоўтыя і нават чорныя. Па колеры вады, якая пойдзе з трубы, хацелі даведацца, хто злівае гэта ў раку. Але вада з трубы палілася рознакаляровая: то жоўтая, то сіняя, то малінавая, то фіялетавая. Значыць, усе карысталіся трубой. Дзяўчынка ведала пра санстанцыю, бо там працавала яе бабуля. Дзяўчынка хадзіла разам з бабуляй па школах і дзіцячых садках, дзе бабуля адмысловым апаратам рабіла замер святла. Аднойчы правяраць святло прыйшлі ў дом дзіцяці, і там дзяўчынка ўбачыла пакінутых дзяцей, пра якіх ёй патлумачылі: калі яны падгадуюцца, адвязуць у дзіцячы дом. Ведала дзяўчынка і пра слоік з матылямі, які знайшлі ноччу на чыгуначным вакзале, і ніхто не ведаў, што рабіць з тым слоікам і з тымі матылямі. Гаварылі, што магчыма дыверсія, што слоік мог быць прывезены на цягніку Берлін-Масква, што матылі са слоіка прынеслі з сабой нябачаную дагэтуль пошасць. Слоік спачатку збіраліся везці ў Маскву, а пасля перадумалі, бо, можа, менавіта гэта частка хітрага плана дыверсантаў, каб у руках супрацоўнікаў санстанцыі слоік з белымі матылямі трапіў у Маскву, дзе шмат людзей. Размовы пра пошасных матылёў у слоіку ішлі доўга, а чым скончылася справа? Таямніца, можа, нават дзяржаўная таямніца. Яшчэ яна ведала пра мышэй, якія залазяць у пустыя піўныя бутэлькі на бровары, і яшчэ шмат такога ўсяго ведала. А падзяліцца сваімі ведамі не было з кім. Дзяўчынка марыла пра сяброўку. Ва ўсіх кнігах, што ёй чыталі, ва ўсіх дзяўчынак былі сяброўкі, а на іх вуліцы, якая спускалася да ракі, называлася вуліца касманаўтаў. Дзеці не жылі. У доме ўжо ўпрыгожылі ялінку, розныя, самыя розныя цацкі. На ніжніх галінках цяжкія нямецкія шышкі, важкія, зелёна-ружовыя, а на верхніх галінках шары, якія свецяцца, калі ў пакоі выключыць святло. І яшчэ празрыстыя шары, яны падобныя на мыльныя і здаюцца вельмі крохкімі, страшна ў рукі ўзяць, але насамрэч яны з тоўстага шкла, толькі шкло гэтае празрыстае. І яшчэ жабкі, дзяды марозы, касманаўты, парашутысты. На Новы год да дзяўчынкі ў госці прыехалі тата і мама, і дзяўчынка была вельмі радая. Дзяўчынка паспрабавала прылегчы на лёд, наблізіла твар да зялёнай паверхні. Штосьці быццам пачала бачыць, і тут пачула голас, яе клікаў тата. Дзяўчынка хутка падхапілася, было важна, каб ніхто не заўважыў яе на лёдзе. Падбегла да таты, ён стаяў ля брамкі, што выходзіла на бераг, і трымаў у руках памаранчавы цацачны шрубалёт. Гэта цацка такая, калі шморгнеш за матузок, шрубалёт зрываецца і ляціць, амаль як сапраўдны, і дастаткова далёка ляціць. Дзяўчынка запусціла шрубалёт, ён паляцеў і сеў на лёд. Дзяўчынка пабегла да ракі, але тата спыніў. «Не трэба, я сам, табе нельга на лёд». Ён асцярожна спусціўся на лёд і ўзяў памаранчавую цацку. Дзяўчынка стаяла, чакала тату.
Чаму мне нельга на лёд? Спытала, калі тата вярнуўся. Бо можна праваліцца, а гэта самае страшнае. Ты ведаеш, што бывае з тымі, хто праваліцца пад лёд? Не, што? Чалавека пад лёд зацягвае, ён б'ецца знізу галавой, але лёд не прабіваецца, яго цягне далей, і чалавек задыхаецца. Яны пайшлі ў дом. Дзяўчынка з'ела пару мандарынаў пад ялінкай, пагуляла з коцікам і зноў пайшла на бераг. Сонца ўсё яшчэ свяціла, снег блішчэў, лёд вабіў, але нешта змянілася. На беразе з'явіўся чалавек. Каля трубы, з якой выцякала гарачая вада, стаяла незнаёмая дзяўчынка ў зялёнай вязанай шапачцы і з белымі валасамі да плеч. Стаяла і глядзела на каляровую ваду. Над гарачай вадой уздымалася пара. Дзяўчынка падышла да незнаёмай і стала побач. Доўга яны стаялі моўчкі, глядзелі ў каляровую брыдкую ваду. Пасля дзяўчынка спыталася: «Як твоё імя?» «Юля». Яна сказала, што яе бацькі здымаюць маленькую хатку ў суседзяў. Дзяўчынка зразумела, гэта яе сяброўка. І праўда, яны будуць сябраваць цэлы год. Летам у бацькоў Юлі будзе ружовае вяселле, і дзяўчынцы патлумачыць, што трэба прыходзіць ва ўсім ружовым. Бабуля скажа, што гэта глупства, і само ружовае вяселле, і тое, што трэба прыходзіць ружовым. Але дзяўчынка прыйдзе ў ружовым, і ўсе будуць ружовым, яны будуць сядзець на даху гаража і есці ружова-зялёныя яблыкі. А пасля бацькі Юлі атрымаюць кватэру. А яшчэ праз пару гадоў бабуля будзе замяраць святло ў той школе ў далёкім раёне, дзе будзе вучыцца Юля, і настаўніца скажа, што Юля рэдкі чалавек, што для кожнага ў яе знойдзецца добрае слова. Снежань 2013 года. Зялёны сон. Ноччу глядзелі фільмы з Джорджам Клуні. Пра кілераў, пра спецслужбы, пра барацьбу за рэсурсы, пра здрады сяброў і калегаў дзеля кар'еры і дабрабыту, а таксама пра дробныя, на першы погляд, дробязі, якія ўплываюць на лёсы. Глядзелі фільмы і пілі мятную гарбату з лімонам. Маладую мяту ўзяла ў садзе. Пачыналася лета. У садзе квітнелі кусты белай шыпшыны, зацвітаў язмін, крыкі жабаў, мятны напой дае зялёны травяны супакой. І за акном зялёная цемра, у ёй свецяцца белыя кветкі. Фільм спаўзаў у сон, і гэта я ўжо бараніла дэмакратыю і правы чалавека. І гэта мне перашкаджалі бюракраты, якія праз адсутнасць у іх гуманізму наймалі бяздушных кілераў. І кілеры былі падобныя да бюракратаў, а бюракраты да кілераў, і шансаў ратавацца ў мяне не было зусім. У зялёнай цемры за акном блытаўся вецер, хістаў голі ліп, крычалі каты. Дзікі беларуды, як поўня кот, скочыў на фортку, але напалохаўся і зваліўся. Усё гэта прыглушана праз зялёны мятны сон. Зранку тэлефонны званок і грукат у брамку пачаліся адначасова. Прыехала Ленка, сяброўка дзяцінства. Стаяла перад брамай у чорным складскім халаціку, набірала мой нумар на сотавым і грукала ў браму, побач стаяла яе сіняя машына. Я так даўно не бачыла Лену. Сяброўства заўсёды цікавіла больш, чым каханне. З каханнем усё зразумела, а сяброўства больш тонкае. Роднасную душу знайсці складана. Каханне звязанае з целам, сяброўства толькі з душой. Каханне мае матэрыяльны грунт. Што не кажы, але з целам звязанае яно. Не веру я ў бесцялеснае каханне. Віва сяброўства. Як кажа адна вельмі разумная журналістка з Астраўца, у сяброўстве не раствараешся так, як у каханні, застаешся сабой. У сяброўстве няма таго магнетызму, як у каханні, калі без прадмета і не дыхаецца. Сяброўства — гэта дадатковая ступень свабоды, таму што ты ведаеш, на свеце ёсць чалавек, які дакладна за цябе, і ты за яго таксама. Вось так, сяброўства — гэта дадатковая ступень свабоды. Гэта ж як добра сказана. Менавіта ступень свабоды, а не яшчэ адна ступень эмацыйнай залежнасці. І яшчэ з сяброўкамі дзяцінства агульнае застаецца на ўзроўні падсвядомасці. І яшчэ яны памятаюць пра цябе тое, чаго не памятаеш ты пра сябе. «Ці не бачыла ты сабаку?» — спытала Лена. Я яшчэ не зусім адышла ад зялёнага мятнага сну. Стаяла на панадворку ў піжаме, не разумела, пра што яна кажа. «Сабака пабег у твой бок, ці бачыла ты яго?» І яна пачала распавядаць пра сабаку. Што некалькі дзён, дзе б яна не ехала па горадзе, трапляўся ёй на вочы непрыкаяны вялікі сабака, які бег то па ходніку, то па праезнай частцы. Быццам бы яму ўсё роўна жыць ці памерці. Бяжыць без ежы, без вады, сказала Лена. Я пачала думаць, што гэта можа знак мне, куды я, туды і ён. Калі ўбачыш сабаку, скажы мне: «Ой, я так даўно не была ў вашым садзе, засумавала. Пакажы мне сад». Мы прайшлі ў сад.
Там Лена адразу знайшла сабе ў траве галіны ад канадскага клёна, якія добра падыходзяць, каб падвязваць памідоры, і папрасіла падрыхтаваць іх для яе, пасячы сякерай. А яна забярэ пазней. «А як твая дачка?» – спытала я ў яе. Дачка выйшла замуж у Амерыку. Пазнаёмілася з мужам, марскім афіцэрам, у Эміратах, дзе спявала ў бар. Запісалася на кастынг, паедзе голас спрабаваць, упершыню самастойна 500 кіламетраў да Лос-Анджелеса. А правілы руху адрозніваюцца ад нашых, там на чырвонай зусім нельга паварочваць. Гэта дачка мне сказала: «Мама, прыблудныя сабакі забіраюць усё кепскае, калі іх прытуліць». Лена распавяла, што цяпер працуе на фірме, якая гандлюе сілікатнымі блокамі, а ў музычнай школе толькі на паўстаўкі. І слушна зрабіла, працу трэба мяняць час ад часу. Калі нехта кажа пра працу «мы адна сям'я», гэта насцярожыва, і хочацца сказаць: праца не сям'я, так не бывае. Гэта проста маніпуляцыі, каб знішчыць дыстанцыю, каб пасля на правах блізкага чалавека лезть у душу і там таптацца. І яшчэ я паказала ёй мансарду, там гарышча раней было, а мы падлогу зрабілі. А вось тут мы з табой шукалі патаемныя куткі, тут васількі сушылі. Была ў нас такая гісторыя з васількамі. У 1978 годзе ў аптэцы мы прачыталі аб'яву, што за кілаграм здадзеных васількоў даюць 10 рублёў. Яшчэ там быў таямнічы лікаподій, за кілаграм якога давалі 15 рублёў. Цяпер можна набраць слова ў Google і даведацца, што такое лікаподій, а тады такой магчымасці не было, і мы заняліся нарыхтоўкай васількоў. Васількі раслі ў полі на другім беразе Дняпра. Кожную раніцу мы адчаплялі лодку ад цяжкога ланцуга, пераплывалі на той бераг, збіралі васількі, пасля сушылі на гарышчы. Так прайшло лета. У выніку было расчараванне. У аптэцы нам сказалі, што каб атрымаць грошы, трэба здаць кілаграм пялёсткаў васількоў. На гэтым усё. Я і цяпер не ведаю, ці магчыма набраць кілаграм сухіх пялёсткаў васількоў. А расчараванне зрабілася нашым спадарожнікам назаўжды. «Вось тут мы сушылі васількі», – прамовіла Лена. «Як мне цяпер адсюль спусціцца? Баюся вышыні». На развітанне яна яшчэ раз нагадала: «Пабачыш сабаку? Тэлефануй». «А што ты ад яго хочаш?» «Накармлю хаця б, а можа і сабе вазьму, калі ён са мной пойдзе». Вось так, літасць і лютасць, розніца ў адну літару. У мяне на дыску засталося 4 непрагледжаныя фільмы з Джорджам Клуні. І яшчэ «Меліса на градах». Меліса пахне лімонамі, і сны ад яе чароўныя, зялёныя, як ад мяты, але з больш фантастычнымі сюжэтамі. 3 чэрвеня 2013 года. Віленскі каменны кот, надзейны і трывалы. Вільня. Час, калі квітнее ліпа. Гэта вельмі файная рэч, яна вельмі любіла добра апранацца і набывала адзенне толькі ў добрых крамах, кажа мне жанчына ў секонд-хендзе. Вось, працягвае яна і паказвае рукой на цэлы шэраг адзення. Ну вось, думаю я, любіла добра апранацца, а пасля што адбылося? І што здарылася з ёй? Чаму так шмат рэчаў? Гандлярка секандам глядзіць на мяне, як ацэньвае, ці варта казаць тое, што ёсць, ці варта выдаваць таямніцу, і ці можа быць таямніца ў сукенкі, ці рэчы і адзенне звязаныя неяк са сваім першым уладальнікам. Пра люстэркі гэта дакладна вядома, а вось пра сукенкі, але гэта ўжо ў Вільні. А перад гэтым было жаданне адпачыць, пашырыць прастору. Летнія віленскія канікулы я сабе прыдумала сама. З Мінска ў Вільню на аўтобусе, не на цягніку. Аўтобус, там ёсць магчымасць заняць месца так, каб побач ніхто не сядзеў, каб ніхто не лез, каб ніхто не задаваў пытанняў. У аўтобусе, які ідзе на Вільню, лягчэй застацца незаўважнаю. Выбіраю аўтобус. Дарога маляўнічая і падзяляецца на 2 этапы – да Ашмяну і пасля Ашмяну. Кожны раз уражвае колькасць паветра ў вежах касцёла ў Ашмянах. І неба мяняецца пасля Ашмяну, як пад'язджаеш да Вільні. Вільня – час, калі квітнее ліпа. Дожджык, вільгаць, мокрая дахоўка, бліскучы брук, чорны, чырвоны, ружовы. Людзі, якія жылі ў Вільні раней, пра іх ведаеш з кніг і чужых успамінаў, свае ўспаміны пра людзей, якія жылі ў Вільні і ўжо не жывуць тут, і наогул не жывуць, нідзе. І застаецца толькі спадзявацца на жыццё вечнае. І не ўсе анёлы на дахах адразу бываюць заўважныя. Каб убачыць таго, што не бачна было раней, трэба глядзець на купалы і шпілі. І тады глядзіш і бачыш анёла на касцёле святой Тэрэзы. Трэба зварочваць на вуліцы, на якія звычайна не звяртаеш увагі і праходзіш звыклымі шляхамі. А звыклыя шляхі ёсць у Вільні. Пачынаецца дождж. Ціхі, цёплы, пасля цёплы, але моцны і без пяшчоты. Адскокваеш ад водных плыняў пад балкон, але вада падае, і ад ветру залівае пад балконы, мушу з-пад балкона перабегчы ў бліжэйшую краму.
Маленькая крама. Гэта адзін з віленскіх секонд-хендаў. Не то, што Хумана, якая працуе па гуманітарнай праграме «Людзі людзям», набудзеш рэчы і накорміш галодных на афрыканскім кантыненце. Ды не ў такі секонд «Людзі людзям» я зайшла, а ў прыватны на вуліцы Соду. Спытала, ці ёсць адзенне вялікіх памераў, і мне ветліва адказалі: «Вельмі шмат у нас такога адзення, якое вам падыдзе». І вось тут і адбылася мая размова пра адзенне і жанчыну, якая любіла прыгожа апранацца. А цяпер вось яе адзенне тут, у секандзе на вуліцы Соду. Я спытала, што адбылося. Адна жанчына вельмі схуднела і здае вопратку. Калі набудзеце, то дапаможаце ёй. Яна здае адзенне, каб жыць, набываць ежу і плаціць за кватэру. Чаму схуднела? У яе памерлі бацькі. Яна жыла з імі, вельмі любіла добра апранацца, ёй падабалася выглядаць прыгожа. Калі бацькі ў яе памерлі, яна пачала здаваць нам тое, што ў яе шафах. А колькі ёй гадоў? За 50, можа 55 ці 56, недзе так. Так яна была сукенку, пакуль ішоў дождж. 2 разы ўсяго пасля апранула, нешта не тое ў ёй было. Так і вісіць. Вільня, ліпа, дождж, залева. Вада вырываецца з вадасцёкаў. Фатаграфую, як вада вылятае з вадасцёка, пасля на фотаздымку вада будзе выглядаць падобнай на лёд. Так і бывае зімой, вада замярзае, і лёд з вадасцёкаў дугой сягае да прамерзлага асфальту. Але тут не асфальт, брук. На старых вуліцах брук пакладзены адмыслова, так што вада сцякае хвалямі. А на вуліцы Святога Сцяпана асфальт. Ідзеш, ногі ў вадзе, каламутнай, цёмнай, брудная вада віруе ля ліўнёвак, як у нядобрым сне ўсё выглядае. Так зробіш крок у нябачны падводны люк, і панясецца цела ў брудных тунелях да ракі. А ўсе падумаюць, што ты ўцякла, у сэнсе з'ехала, не захацела быць з імі, а цяпер сама жывеш у прыгожым горадзе і не дбаеш ні пра каго. Але ж не, лёс твой зусім іншы. Каналізацыя, водаканал, аслізлыя тунэлі з хуткаплыннымі стокамі, а на выхадзе станцыя перакачкі, вадзяны трыснёг, мызы, андатры і сінія жвавыя паласатыя малькі акуня, якія тут каля берага цікуюць свае першыя ахвяры. Сінія паскі на рыбках-драпежніках блішчаць у вадзе, калі на іх трапляе сонечны прамень. Зіхцяць на дне ракі і перламутравыя скепкі ракавін рачных малюскаў без зубак. Людзі эмацыйна з'ядаюць адно аднаго, заглытваюць, як вялікая рыба маленькую цалкам. І быццам бы, так і трэба. Хачу верыць, што шмат хто са зніклых без следу не становіцца ахвярай маньяка і не ляжыць на дне ракі, а з'ехаў, каб жыць сваім жыццём, тым жыццём, якое нарэшце здолеў абраць для сябе. Самотны, вольны, незалежны. І гэта не толькі мая сфера фантазіі, гэта сцвярджае крымінальная хроніка разам са статыстыкай. І фільмаў пра гэта шмат, дакументальныя, мастацкія, кшталту без следу. Людзі уцякаюць, каб быць вольнымі, уцякаюць, як з турмы. Ад іншых людзей уцякаюць. Часам доўга рыхтуюць уцёкі, рыхтуюць план, плануюць кожны крок. А бывае, што і спантанна, раз і ўсё. Віктор Цой спяваў: «Закрой за мной дверь, я ухожу». А лепей не прасіць зачыніць дзверы, лепей не папярэджваць пра сыход. Але не варта і уцякаць. Уцёкі маюць непрадказальныя вынікі. Не уцякаць, сыходзіць. А да гэтага трэба навучыцца зусім не крыўдаваць і не плакаць. Ставіць рэальныя мэты і пазбыцца ілюзій, развітваючыся з імі па чарзе. З вечара пазбаўляешся, зранку прачынаешся, і на адну ілюзію менш. Ілюзіі пэўны час дапамагаюць жыць, а пасля абцяжарваюць. Вельмі моцна абцяжарваюць. Адкідаеш іх, яны адлятаюць, і позірк ясны, лёгкасць і мудрасць. Ілюзіі патрабуюць энергіі для падтрымання. Бывае, што раптам ілюзіі зноў вяртаюцца, вылятаюць з цемры і злятаюцца, як начныя матылі на вулічны ліхтар. А яшчэ ілюзіі могуць вяртацца па крысе, прасочваюцца як вада. Вада цячэ па віленскіх вуліцах, па бруку, па плітках, па асфальце. І вось перада мной помнік, агромністы кот з ружовага граніту. Каменны кот, надзейны і трывалы. Вільня, агонь у гатве. Тут адразу за будынкам старога савецкага яшчэ палаца культуры скульптура, вялізны кот, які мае вельмі сумны выгляд. Ён як бы плача. І нездарма плача каменны кот. Плача, бо ў яго памерла гаспадыня, пісьменніца і мастачка Юрга Іванаўскайча. Пра ката і яго гаспадыню-пісьменніцу мне распавядае віленская мастачка Хрысціна Балаховіч. Кветкі, якія малюе Хрысціна, неверагодна жывыя. Асабліва падабаецца мне карціна, якая мае назву «Свята званочкаў». Гэты кот пастаўлены ў памяць пра пісьменніцу і мастачку Юргу Іванаўскайча. Скульптура так і называецца «Юрго Скачинас», кот Юргі. Пісьменніца памерла ад анкалогіі.
А чаму скульптура стаіць менавіта на гэтай вуліцы? Бо пісьменніца доўгі час жыла на вуліцы Агоню, любіла катоў і мела вельмі прыгожага ката, якога пасля забрала яе маці. Помнік вялізны. Так, з валуна ў 15 тонн атрымаўся кот вагой у 10 тонн, яго вышыня 2,7 метра, шырыня 1,5, таўшчыня 1,5 метра, мае на спіне 13 паскаў. На вялікі жаль, вандалы час ад часу спісваюць гэту скульптуру. Яе ўжо адмывалі некалькі разоў, але ёсць людзі, якія падыходзяць і гладзяць фігуру ката. Вільня, Агоню, Гатве. Вельмі сумны, самотны выгляд у гэтага ката. Ён плача, бо гэта кот, у якога памерла гаспадыня. Хто рабіў скульптуру? Аўтарка скульптуры Ксенія Юрашевайте. А сквер называецца скверам Юргі Івановскайте. А ката вырашылі не падпісваць, бо каты гуляюць самі па сабе. Ён выглядае так, быццам выйшаў пагуляць. А дзе ўзялі вялізны валун? Валун знойдзены амаль на другім канцы Літвы ў Келмскім раёне ля вёскі Пашаўша. А пра што творы Юргі? У 2 словах цяжка пераказаць. Сюжэты складаныя з жыцця мастацкай, каля мастацкай баемы, рок-музыкаў і гэтак далей. У цэнтры самага вядомага рамана «Вядзьмарка і дождж» гісторыя кахання дзяўчыны і ксяндза. Апроч усяго, Юрга напісала дакументальную трылогію пра Тыбет. Зрэшты, Тыбетам і будызмам прасякнуты ўсе яе творы. Бывайце, жывіце свабоднымі, жадае мне Хрысціна. Чэрвень-верасень 2014 года. Вільня, Мінск, Адэса. Гульні з морам. Восень у Адэсе на беразе мора. Я фатаграфавала, але не ўсё. Распавяду пра тое, што не фатаграфавала. Медуз дакладна не фатаграфавала, бо яны былі ўжо нежывыя, хаця і ў мёртвым стане захоўвалі прыгажосць. Медузы, шмат медуз, вялікіх, дарослых, нават старых, з прыкметамі былой дасканаласці і свабоды, якую мелі ў глыбіні мора. Спачатку не адрознівала мёртвае ад жывога, спрабавала закідваць, вяртаць у мора медуз, якія захавалі, яшчэ не страцілі колер, блакітны і фіялетавы. Не дапамагала, яны ўжо не плылі. Пасля зразумела, вялікая дарослая медуза на беразе ўжо не жывая. Хвалі марскія, хвалі жыцця забілі яе. А можа, яна спакойна памерла ў моры, і хвалі толькі выкінулі яе на бераг, канстатуючы канец жыцця, завяршаючы цыкл. Марскі вецер выносіць, рэальна выносіць з галавы рэшткі ілюзій, рэшткі шматгадовых падманаў і самападманаў. Разумееш, можна жыць і з кракадзілам у ваннай. Галоўнае кантраляваць сітуацыю самой, каб не кракадзіл дыктаваў умовы. Мора пасля начной навальніцы мутнае, адступіла, і дзеці збіраюць міды і рапанаў. Варона дзяўбе ракавіну малюска, выцягвае мяккае цела. Мора адступіла, і я пагуляла па дне марскім. Упершыню ў жыцці знайшла на пяску ракавіну рапана, ружовую сярэдзіне. Раней іх толькі ў акварыумах бачыла і ў наборах, што прадаюцца, каб пасля прыкладаць да вуха і чуць шум мора. І яшчэ некалькі знайшла жывых рапанаў, кінула ў мора. Вучылася рабіць надпісы на пяску і разлічваць інтэрвалы паміж хвалямі, паспяваць напісаць так, каб хваля прыгожа злізала тэкст. Зрабіць надпіс перад хваляй не заўсёды паспяваеш. І зноў думала пра ілюзіі. Яны дапамагаюць жыць на пэўны час, але пасля псуюцца, як малюскі рапаны ў сваіх ружовых ракавінах, выкінутыя на бераг. Сапсаваныя ілюзіі — харч для варон. Бераг мора — памежа стыхіяў. Ішла ў закатаных джынсах да ўцяльняшцы па краі мора, і пара, мужчына і жанчына з фотаапаратам, відаць, вырашылі, што я мясцовая, запыталіся, чаму так шмат мёртвых медуз? Час іх прыйшоў. Можа быць так? Я не ўпэўненая. Ці можа медуза ўратавацца? Ці можа не ляжаць нежывой, разлезлай на пяску, а працягваць плаваць, жыць? Ці гэта лёс, перадвызначанасць? Ну і Google у дапамогу. Медуза, ад старажытнагрэцкага медуза, абаронца, валадарка. Жыццёвы поспех медуз у тым, што імі ніхто не харчуецца. Само слова медуза паходзіць ад імя старажытнагрэцкай міфічнай істоты гаргоны медузы, валасы якой былі пучком змей. Медуза дыхае ўсім целам. У празрыстым целе медузы 24 вокі. Рот медузы прызначаны для ўжывання ежы і для яе вывядзення. Медуза ў асноўным складаецца з вады, яе жыццё на сушы немагчымае. Калі медузу выкідвае на бераг, яна гіне, высыхае на сонцы. Не фатаграфавала мёртвых медуз. Не фатаграфавала і людзей, якія жылі ў хмызах абляпіхі за цэлафанавай заслонай. Праходзіла адводзячы позірк, але штосьці ўсё адно назірала. Там былі 2 мужчыны. Адзін паранены ў нагу, другі ў плячо.
Яны выходзілі, калі на беразе мора амаль нікога не было. Адзін з іх, высокі, лысаваты, немалады, з вайсковай выпраўкай. Я разгледзела яго, калі ён нёс прэсную ваду ў пластыкавых бутлях. Другі быў маладзейшы. Спачатку іх раны былі ў бінтах, пасля бінты змяніла медыцынская сетка, пасля шторму яны зніклі. На месцы іх жытла засталася занесеная пяском чырвоная куртка. Калі я распавяла пра іх сваёй прыяцельцы з Адэсы, яна спытала толькі адно: «Цікава, яны нашыя альбо з ДНР?» І я яшчэ адно прыдумала, пакуль хадзіла па беразе. Каб не стаць старой медузай, выкінутай на бераг, трэба быць медузай-гаргонай. Медузай, якая выжыла і стала моцнай, і ўсе камянеюць ад яе позірку. А калі глядзіш па карце на Адэсу, бачыш, што яна патрэбная расейцам. І гэта палохае, трывожыць. Верасень 2014 года, Адэса. Люстэркі. Сяброўкі, якіх выбіраем мы, сяброўкі, якія выбіраюць нас, сяброўкі, якіх для нас выбірае жыццё ці лёс. Ёсць такія, якія ўвесь час дастаюць, чапляюцца, лезуць, падстаўляюць эмацыйныя падножкі. Ёсць сярод іх і змагары за праўду з мяшчанскім ухілам. Была такая фармулёўка ў 60-е гады. Гэта штосьці накшталт хатняга пракурора ці злоснага следчага. Абвінавачваюць, вядуць бясконцыя блытаныя маналогі, гнеўныя шукальніцы праўды. Гаварыць можна ўсё, што заўгодна. Галоўнае зрабіць балюча. Ступень блізкасці і сяброўства вымяраецца болем. У адказ на шчырасць сама вінаватая і таму будзеш пакараная. Бязлітасныя эрыніі, дэманы помсты на крылах кажана, з пугаю ды паходняй у руках. Такія дзеля праўды могуць лёгка патэлефанаваць мужу сяброўкі і распавесці пра яе каханкаў. Бязлітасныя носяцца ў цемры і асвятляюць сабе шлях паходнямі, каб ніхто не схаваўся. Яны жахліва крычаць, пераследуюць і караюць іншых, тых, хто не такі, як усе. Яны прагнуць зрабіць усіх аднолькавымі. Пачвары. З іх доўгіх языкоў кроплямі падае кроў ахвяраў. Бясконца абвінавачваюць усіх ва ўсім. Ім патрэбныя гледачы і ўвага, і яшчэ як мага больш людзей уцягнуць у сваю вар'яцкую гульню і пакараць. І вось што падказалі мне разумныя людзі. Спыніць гэтыя гульні можа толькі высвятленне крыніцы ўласнага мазахізму. Крыніца мазахізму. Паэтычна гучыць. Дык як яе шукаюць? Але ёсць іншы варыянт. Ёсць іншыя сяброўкі, якіх бачыш, можа, не так часта, але да якіх можна звярнуцца з любым пытаннем і не адчуць сябе кепска пасля гэтага. Хачу распавесці пра Кацю. Каця – нашчадак вядомага доктара-фізіолага, лаўрэата Нобелеўскай прэміі за 1904 год у сферы медыцыны, стваральніка тэорыі пра вышэйшую нервовую дзейнасць. З Кацяй пазнаёміліся ў Адэсе ў кватэры яе бабулі. Я зайшла і адразу ўбачыла люстэрка. Вялізная, высокая, пад столь, а столь у кватэры таксама высокая. Пра такія кватэры можна прачытаць толькі ў кнігах пра дарэвалюцыйнае дзяцінства прафесарскіх дзяцей. Я прайшла з вітальні ў вялікі пакой, а там яшчэ адно люстэрка. Ручкі на дзвярах старыя, медныя, на вокнах таксама медныя ручкі. У вялікім пакоі ля сцяны стаяў ровар. Ён губляўся ў вялікай кватэры, здаваўся зусім маленькім. Прайшло пару гадоў. Мы сустрэліся з Кацяй у Крыме на пляжы, недалёка ад руін старажытнага Херсанеса. Пачатак кастрычніка, бліскучае, блакітнае, празрыстае і спакойнае мора і такое сама блакітнае і ціхае неба. Сонца грэе, мы ляжым на драўляных насцілах і гаворым. Кажуць, каб супакоіцца, трэба ўявіць сябе на беразе мора, пачуць шэпт хваляў, музыка для рэлаксацыі, піяніна, шум мора, чайкі. Не трэба нам піяніна, не трэба напружвацца і нешта прыдумляць. Мы і так на беразе мора, мы адчуваем і яго пах, і лёгкі ветрык, і восеньскі холад, які прабіваецца праз сонечнае цяпло. Скажы, ты ў магію верыш? У такую народную, што можна сурочыць і праклясці чалавека ці дом, пытаюся я ў Каці. Канешне, веру. Да ты што? А што, не мушу? Ты ж нашчадак вялікага доктара-матэрыяліста. Таму, раз ты верыш, значыць, праўда ёсць яно. Так і што? Усе вялікія навукоўцы ўпіраліся ў містыку, розум чалавека абмежаваны. А як з гэтым змагаюцца? Напрыклад, калі ў доме жыць цяжка. Наколькі я ведаю, ёсць розныя шляхі. Першы рэлігійны. Дома свяціць, гэта як чалавека пахрысціць, новае жыццё ў дома пачынаецца. Але калі ты пра свой дом, пытанне ў тым, у што ты верыш. Мая сяброўка пры цяжкіх адчуваннях, альбо калі ўсе пачынаюць хварэць, прыбірае ў хаце, мые падлогу з зёлкамі.
Я веру, што ў кожнага чалавека ёсць магія, і калі ты сама сабе рытуал прыдумаеш, які тебе абароніць і чужыя ўплывы прагоніць, ён можа спрацаваць. Ці ёсць у доме старыя рэчы, напрыклад, люстэркі? Не надта старыя, 40-е, 50-е гады мінулага стагоддзя. Я адчуваю энергетыку ад рэчаў, таму, калі мне ад бабулі кватэра засталася, я найперш люстэркі прадала. Яны энергетыку вельмі добра захоўваюць. Перад тым, як кватэру прадаць, я спачатку рэчы прадавала, а то ў мяне было адчуванне, што бабуля з кватэры не сышла і што яна б не дала мне кватэру прадаць. Я памятаю гэтыя люстэркі, яны па 4,5 метры вышынёй. Так, вялізныя былі. Я ўжо не памятаю, прадалаць то ў музей, ці то ў тэатр, а можа і бясплатна аддала. Фантастычныя люстэркі былі. Ну, гэта не клас. Там усяго 4-6 свечак адбівалася. А класныя лічацца пасля 10-12 адбіткаў. А ты адлюстроўвала ў люстэрках свечкі? Вядома, запалі свечку і паднясі да люстэрка. У сучасным люстэрку ты ўбачыш 1-2 адбіткі, а старыя люстэркі тоўстыя, там больш пераламленняў адлюстравання выявы. А што для гэтага свечку ставіць насупраць люстэрка ці як? Свечку ставіш перад люстэркам, а глядзіш троху збоку, як бы ў перспектыву. Я праверу, калі застануся вечарам адна ў доме. Можа, нават перад дзядамі. Так, вяртаемся да твайго дома. Мне здаецца, гэта пытанне кошту, які ты сама заплаціш. Калі ты маеш магчымасць паўсюль замяніць падлогу і абнавіць сцены, гэта дапаможа. Гэта не кансультацыя, гэта парада з практыкі. Я так думаю, што ад дома, у якім нарадзіўся і жыў у дзяцінстве, трэба трымацца далей. З'ехаць куды-небудзь і заязджаць зрэдку, а яшчэ лепей у снах. Я табе таксама распавяду гісторыю пра раптоўную смерць жанчыны і люстэрка. Пачула ў цырульні. Адбылася гісторыя ў раённай паліклініцы імя Сямашкі. Там паставілі новыя камеры-назіральнікі. І здарылася, што адна жанчына ішла па лесвіцы ў паліклініцы і памерла. Супрацоўнікі паглядзелі гэта ў запісе і ўбачылі наступнае. Ідзе жанчына па лесвіцы, а за ёй нешта цёмнае, ці то цень, ці то пляма цягнецца. Жанчына падае, гэта цёмнае аддзяляецца ад жанчыны, пачынае мітусіцца, а пасля шугае ў люстэрка. Запіс з камеры паказалі галоўурачу, ён загадаў люстэрка замяніць і запрасіць святара, а размова пачалася з таго, што камеру не падманеш. Новая гарадская легенда. Каця пазбылася сваіх люстэркаў, прадала кватэру ў цёплай Адэсе і з'ехала ў Пецярбург, дзе працуе ў арганізацыі, якая займаецца экспертызай старых будынкаў. Дом як дамавіна. Гэта аднакарэнныя словы, так? Калі мы клапоцімся пра захаванне старых дамоў, можа, гэта не зусім пра архітэктуру, можа, мы дбаем пра прывіды, каб ім было дзе існаваць? І яшчэ кажуць, што сапраўдных сяброў чалавек можа знаходзіць толькі ў юнацтве, і тыя, што з юнацтва, яны сапраўдныя. Няпраўда, чалавек можа знаходзіць новых добрых сяброў у любы момант свайго жыцця. Красавік 2012 года. Субота. «Валя, што мы будзем сёння есці? Валя, звары супчыку», — просіць Лена. Пачынаецца новы дзень у 548 пакоі ў інтэрнаце нумар 4 па праспекце Машэрава ў Мінску. У інтэрнаце жывуць філолагі і юрысты Беларускага дзяржаўнага універсітэта імя Леніна. Які супчык зранку, яны здурнелі, здзекуюцца, думаю. Не даюць спаць, а ўчора ўвечары не давалі чытаць. Абзываліся аспіранткай, скінулі настольную лямпу, яна перастала гарэць. Вокны шчыльна занавешаны, у пакоі шэрае каламутнае святло, брудныя міскі на стале і чорны жаночы капялюш сярод іх. Валя ўстае, робіць некалькі крокаў, трапляе ў кампотную з яблыкамі лужыну. «Звары супчыку». Сонная Валя з учарашнім супам цягнецца на кухню, тапкі ліпнуць да падлогі, даводзіцца мыць падэшвы пад кранам у агульнай умывальні ў канцы калідора. Лена ўключае маленькі чорна-белы тэлевізар з антэнай, узяты на пракат. Тэлевізар шыпіць. Пакідаючы мокрыя сляды на каменнай падлозе, Валя вяртаецца ў пакой, дзе Лена ўжо глядзіць фільм, таксама ўчарашні, як і супчык, паўтор. Адчыняюцца дзверы, заскокваюць суседкі. «Вы ўжо ўсталі? А цыгарэты ёсць?» «Няма». «А можна кіно паглядзець?» «Глядзіце». З калідора даносяцца пахі. Хтосьці ўжо смажыць зранку сала. Пачатак сакавіка. Вясна, ўжо ручаі пацяклі па асфальце, паказалася на газонах леташняя трава, прымятая і прыжэлая, як поўсць. Вецер расчыняе фортку. Валя нясе супчык, тапкі зноў ліпнуць, і зноў іх даводзіцца мыць.
Суседкі, якія прыйшлі па цыгарэты і засталіся глядзець фільм, пачалі нешта шукаць у пакоі. Адна пад ложкам, другая ў шафе, трэця ў маёй шуфляцы. Вы штосьці згубілі? Кансерву, адказвае за суседак Лена. Тыя ж злосна маўчаць і не губляюць надзеі знайсці кансерву. Ці не бачыла ты бляшанку? Гавораць, была ў іх, калі прыйшлі да нас кіно глядзець. Лена гаворыць так, быццам бы не з'ела яшчэ ў чортую кансерву. Пошукі працягваюцца. На экране тэлевізара вайсковая драма, фашысты б'юць па твары жанчыну. Вясной хочацца на вуліцу, вясновы вецер, прага пераменаў. Іду гуляць адна без сябровак, гуляць на могілкі. Плывуць празрыстыя хмары над кальварыйскімі могілкамі, крычаць вароны ды іншыя вялікія птушкі, здаецца, сарокі з зялёнымі хвастамі скачуць па-над магіллях. На паваленым дрэве сядзяць жанчыны, адна трымае вялізнага шэрага ката. Вы не скажаце, колькі цяпер часу? Пытаюся ў іх. Не скажам, бо не ведаем. А які ў вас кот прыгожы. У нас не кот, а котка, ёй уже 7 месяцаў. А ўвечары ў сутарэнні 4-го інтэрната па праспекце Машэрава дыскатэка. Б'ецца музыка ў цесных калідорах. Ладзяць дыскатэку юрысты, былыя воіны-інтэрнацыяналісты з Афганістана. Галоўны на дыскатэцы былы воін з прозвішчам, як у канцлера Вялікага княства Літоўскага. І дыскатэка ў сутарэнні мне нагадвае пекла. А ў пакоі нумар 548 супакой. На стале ўжо няма чорнага капелюша, а з'явіўся букет ружа ў 3-літровым слойку. І нікога няма, толькі стаіць пасярэдзіне таз, а ў ім белая з зялёнымі плямамі на крылах курыца. Навошта яна тут? Калі варыць яе супчык, то трэба забіваць. А хто ж у нас гэтым займацца будзе? І няма нікога, паразбягаліся. Цёмна ў пакоі, музыка сціхла ўжо. Адсоўваю таз з курыцай падалей ад свайго ложка. Курыца хвалюецца, б'е крыламі, пратэстуе, глядзіць на мяне круглым жоўтым вокам. Праз акно з вуліцы свеціць ліхтар. У цемры букет ружаў на стале пачынае пахнуць мацней. Кветкі ў адбітках ліхтаровага святла нагадваюць істот неспазнанага змрочнага свету. А адкуль кветкі? Гэта ж Лена збіралася на вяселле ехаць. Чаму кветкі не забрала? І валі няма, і курыца нейкая з плямамі зялёнымі на крылах, а сама белая. Робіцца непамысна. Запальваю святло, падыходжу да курыцы, крышу ёй хлеба. Яна пачала было дзяўбсці, але раптам кінула і зноў таропілася на мяне круглым усхваляваным вокам. Што ёй трэба? Доўга я сидзела з нагамі на сваім ложку. Гарэла святло, курыца была як нежывая і не варушылася, і хлеб не дзяўбла. Хацела даць ёй вады, але ўжо страшна было падыходзіць. Радзела цемра, прабівалі шчыльны туман промні сонца, калі курыца выбралася з таза і пайшла да дзвярэй. Я паціху адчыніла дзверы і хуценька захлопнула іх, як толькі курыца апынулася на калідоры. Адразу зрабілася лёгка, можна было спаць. Прыехала ад сястры Валька, увалілася ў пакой з торбай, а ў торбе яблыкі і каўбаса. «Прывітанне! Што ты сидзіш такая? Дзе Ленка?» Яна ж на вяселле паехала. «Паехала? А во ж яе кветкі, і сукенка яе вісіць». А я ўжо бачыла і Ленчыны боцікі, і яе новую чырвоную сумку. Не з'ехала Ленка. Я выбегла на калідор, паўсюль, дзе толькі можна, шукала белую з зялёнымі плямамі курыцу, шукала і не знаходзіла. Яна згубілася ў калідорных лабірынтах. І калі ўлічыць, што дом 5павярховы, а на кожным паверсе па 2 кухні, то лепей не думаць аб яе далейшым лёсе. Я стаяла ля акна, сцякалі па шкле кроплі, ішоў дождж, змываў апошнія рэшткі снегу. Тхнула дэзінфекцыяй, труцілі мышэй, клапоў і тараканаў. Праз туман выступалі стромкія вежы былога касцёла, спяшаліся некуды людзі з рознакаляровымі парасонамі. Вярнулася ў пакой, а там ужо дзікая качка білася крыламі ў шыбу, яблыкі раскаціліся з торбы. Я адчыніла акно і згубілася ў тумане дзікая качка. На кухні рабілі рамонт, аббівалі са сцен старую кафлю, кафля падала на падлогу і білася, як нашы цьмяныя надзеі. Стук кафлі і пах дэзінфекцыі даймалі да немагчымасці. Навошта я іх павыпускала? Можа б, яшчэ зрабіць нешта можна было. Клапы, тараканы не турбуюць? Калі ў пакой зазірнулі жанчыны ў белых халатах, толькі сухі дубовы лісток ляжаў на падлозе. Яго можна было б вынесці на двор, але ўсё заліў раствор дэзінфекцыі. Рыпела адчыненае акно, а ў ім была дзірка, як ад кулі. 23 сакавіка 1987 года. На вакзале. Юрасю здавалася, што яго сустракаюць.
Ён марудзіў на платформе, у падземным пераходзе пільна ўглядаўся ў твары людзей, што стаялі ўздоўж сцяны. І нават на аўтобусным прыпынку Юрась азіраўся, шукаючы некага вачыма. Было холадна. Вецер гнаў сыпкі снег, намятаў гурбы, круцілася, пералівалася рознакаляровымі агеньчыкамі ёлка на прывакзальным пляцы. У кватэры Юрася сустрэў кіслы, застаялы пах нежылога памяшкання. І Юрась, не распранаючыся, кінуўся адчыняць форткі. Хай сабе скразняк, абы не гэты пах, думаў ён, ужо здымаючы пажоўклыя газеты з кніжных паліц. Уключыў у разеткі тэлевізар і халадзільнік і сеў задаволены ў крэсла. Нарэшце дома, праўда, ненадоўга, але ўсё ж такі. У сваёй кватэры Юрась адчуваў сябе вольным, ад чаго сам толкам не ведаў. У дзверы пазванілі. Юрась пайшоў адчыняць, але спыніўся. Відаць, нехта памыліўся. Каму трэба званіць у пустую кватэру? Але званілі доўга і настойліва, не адрываючы рукі. Юрась мусіў адчыніць. На парозе стаяла дзяўчына ў чорным футры. «Праходзьце, я сам толькі што прыехаў, яшчэ нічога да ладу не давёў», тлумачыў ён, дапамагаючы ёй распрануцца, і ўсё не мог згадаць, што гэта за дзяўчына. Ён правёў яе ў залу, пасадзіў у крэсла, дзе толькі што сядзеў сам. «Марыя Вітольдаўна памерла», — прамовіла дзяўчына. «Гора якое! Калі?» — сказаў Юрась толькі дзеля таго, каб нешта сказаць і выгадаць час, бо зусім не памятаў, хто такая Марыя Вітольдаўна. «Сёння днём», — сказала дзяўчына і заплакала. Юрась паківаў галавой. Ён усё ж прыгадаў, што Марыя Вітольдаўна яго швагерка, а дзяўчына, відаць, яе ўнучка Вера. «Яшчэ сёння глядзела, як я шары на ёлку вешала», — гаварыла Вера скрозь слёзы. «Але ведаеце, цяпер свята, дык усе крамы пазачынены і кантора гэтая. Вы, Юра, прыйдзеце заўтра?» «Я заўтра з'язджаю, а то прыйшоў бы. Я магу зранку падысці да маёй цёці, яна дакладна прыйдзе». Юрасёва цётка жыла на другім канцы горада. Юрась адчуў, што, схадзіўшы туды, ён ужо зробіць добрую справу. Вера пайшла, але спакой быў парушаны. Юрась без мэты блукаў па кватэры, разглядаў змалку знаёмыя карціны на сценах, браў з паліц кнігі толькі для таго, каб паставіць іх на месца. Было прыкра і цяжка. Юрась падышоў да акна. Глядзеў, як вецер бесперастанна круціў дробны сухі снег у чорным вечаровым паветры. У акне насупраць успыхнула ліхтаркамі ёлка. І мне трэба было б хоць якіх лапак у слоік паставіць, а то які ж Новы год, а тут яшчэ гэта, думаў Юрась. Я ж Марыю Вітольдаўну, можа, раз у жыцці бачыў, заносіў ёй вазоны, каб летам кветкі палівала. У памяці ўсплыла думка, якая калісь вельмі турбавала Юрася. Чаму чалавек ніколі не можа адчуць ці хаця б уявіць чужое гора, боль? Ніколі. А калі ён прыходзіць, агортвае цябе, ты, адарваны ад усіх, застаешся з ім сам-насам, пазіраеш на свет без глыбокай студні. Спаў мала і неспакойна, думкі пераліліся ў трывожныя сны, то бітыя вазоны з высыпанай зямлёю, то калядная каза бегала па кватэры і біла капытамі. Раніцай пацішэла, замятуха скончылася, паказалася сонейка. Юрась павольна ішоў ціхай старой вуліцай на ўскраіне горада, уздоўж аднапавярховых дамкоў з чырвонай цэглы. Пры яго набліжэнні з дрэў зляталі сініцы, атрэсваючы з папрыгінаных галін снег. Сняжынкі зіхацелі, пераліваліся на сонцы. Юрась усміхаўся. Ён прыгадваў той час, калі ездзіў сюды кожны дзень пасля школы. Яго цётка вельмі любіла і пеставала катоў. У яе заўсёды было іх не менш як 5. Акрамя гэтага, каля яе дома збіраліся прыблудныя і суседскія каты, якіх яна таксама час ад часу падкормлівала. А ўласна хатнія мелі на дзіва дагледжаны выгляд, тоўстыя, пухнатыя, з бліскучай поўсцю. Да цёткі яны не адчувалі ніякай удзячнасці. Ні за сырызну, ні за супы, ні за цёплую печку. Юрась знаходзіў на печцы сабе пацеху. Ён асцярожненька праводзіў рукой па тлустых каціных спінах, тады па хвастах, дакранаўся пальцам да вільготных насоў. Каты злосна пыхцелі, білі хвастамі, паказвалі вострыя кіпці з-пад ульхных падушачак на лапах. «Юра, што ты робіш з маімі катамі?» — крычала цётка. «Што ж ты ім такім зробіш?» — смяяўся Юрась. Потым прыходзілі бацькі і забіралі Юрася. Каты скручваліся ў клубок, вярталіся да звыклага спакою на цёплай печцы. З такімі ўспамінамі Юрась падышоў да цётчынага дома. Брамка была зачынена, і ён пагрукаў у акно. За фіранкаю мільгануў цень. «Юра, а няўжо гэта ты? Зусім ты на мяне забыўся?» Цётка выбегла на двор, адчыніла брамку і пацягнула Юрася ў хату, не даючы сказаць слова. «Сядай во сюды, да, Кенца, распавядай», — казала яна.
Юрась сеў, тужліва глянуў на заснежаныя дрэвы і прамовіў: Марыя Вітольдаўна памерла. Гора якое, а калі? Учора днём, яшчэ зранку глядзела, як Вера шары на ёлку вешала, днём стала кепска, і ўсё. Цётка ківала галавой. Ты пойдзеш да іх? Спытаў Юрась. А як жа я, Юра, пайду? Да мяне зараз госці прыйдуць, я пірагоў напякла. Можа, і ты есці хочаш, усхвалявалася цётка. Юрась спакойна адказаў: хачу. І сам сабе падзівіўся, бо прыйшоў усё ж такі паведаміць аб смерці. Яны селі за стол. Юрась зноў каля акна, а цётка насупраць. І калі ты, Юрась, скончыш свой інстытут? Яшчэ год вучыцца. А тады? А тады буду працаваць. А дзе? Хто ж ведае, куды накіруюць. А як, цётка, твае каты? Колькі іх у цябе? 3. Нешта мала. Ха, паглядзі, якія. На печы Юрась знайшоў толькі аднаго ката. Ён ляжаў выпрастаўшыся, як дарагі каўнер, і не падаваў ніякіх прыкмет жыцця. Юрась правёў рукою па яго спіне, па пухнатым хвасце, дакрануўся пальцам да носа. Патурбаваны кот злосна мяўкнуў, скруціў дугой хрыбціну. «Юра, што ты яму зрабіў?» — закрычала цётка, пачуўшы мяўканне. «Хіба яму што зробіш?» Юрась саскочыў з печкі. «Добра, я пайду. Вы, можа, ўсё ж такі сходзіце да Веры? А ты пойдзеш? Я ж сёння ад'язджаю». На вакзале Юрась паспрабаваў уявіць, што яго праводзяць, але не здолеў. 1987. Белая поўня. Слава любіла Рыгорку, калі ён маўчаў. Тады можна было глядзець у акно і ўяўляць, што Рыгоркі не існуе. Проста не існуе ў прыродзе. Так прыемна было глядзець на шашу, на цёмны лес. Рух і мігценне агнёў на шашы заварожвалі, а над лесам узыходзіла белая поўня. Калі Рыгорка гаварыў, месца для фантазіяў не заставалася. «Слава! Слава, ты мяне слухаеш?» «Слухаю. Ты мяне добра слухаеш?» «Лепш за ўсіх. Слава, мы будзем займацца з табой бізнесам». «Я не хачу бізнесу». «А што ты хочаш? Як наогул ты збіраешся жыць? Ты толькі паслухай мяне, табе гэта спадабаецца». З чырвонай папкі Рыгорка выцягнуў зашмальцаваную кнігу без праплёту, разгарнуў і пачаў чытаць. Чытаў, як заўсёды, павольна, расцягваючы словы амаль па складах. «Калі чорны певень пражыве 7 год, то ў канцы 7-га года знясе яйка. Гэтае яйка трэба трымаць у цяпле і насіць увесь час з сабою. Тады вылупіцца з яго маленькі цмок. Цмока трэба гадаваць, ніколі не нерваваць і карміць яешняй. Цмок выгадуецца, навучыцца лётаць і будзе адшукаваць скарбы, прыносіць свайму гаспадару золата і грошы». Всё, Рыгорка скончыў чытаць. Зразумела? Ты хочаш набыць чорнага пеўніка, пра 7 год ён знёс яйка? Дурная! Чорны певень 7 год жыў у маёй маці, ён ужо знёс яйка, і яно ў мяне. Праз месяц вылупіцца цмок. Яшчэ скажы, што будзеш цэлы месяц насіцца з яйкам, як курыца. А я даручаю гэта табе. А я не буду. Слава, ты падумай, мы выгадуем цмока, і ён пачне насіць нам скарбы. Я думаю, я выгадую цмока, і ён пачне насіць табе скарбы. О, Божа, Слава, я паважаў цябе за шчырасць, я думаў, ты любіш жывёлін, а ты... Ды ты ведаеш, ты яшчэ горшая за ўсіх іншых. Ну добра, хай будзе так, ён нікому не прынясе нічога. Рыгорка выцягнуў з кішэні прадмет, які зусім мала нагадваў яйка. Чорная закручаная чарупіна з дробнымі светлымі плямкамі. Выгляд чарупіна мела далікатны і вельмі крохкі. Рыгорка падкінуў яе некалькі разоў на далоні. «Зараз выкінуў праз акно!» Рыгорка кінуў на Славу хуткі позірк, размахнуўся і на нейкі момант знерухоміў у дэманстрацыйнай позе. Слава глядзела на Рыгорку. Бачыла чарнявага хлопца спартовага тыпу з пакатымі плячыма, светла-шэрымі выцвелымі вачыма, прамым носам і жорсткім ротам. Хлопец гэты стаяў з выцягнутай рукой, рабіў выгляд, што зараз шпульне ў акно чорны прадмет увасабленні сваіх даўніх мараў. Шпульне, праб'е акно на варыўні, разаб'е свае блакітныя мары. «Чакай», — Слава затрымала Рыгоркаву руку, «дай сюды». Чарупіна нечакана аказалася цёплай, амаль гарачай. І Слава зразумела, што цяпло ідзе адтуль, з сярэдзіны, ад схаванай пад чорным шкарлупіннем істоты. «Мы выгадаем цмока», — сказаў Рыгорка. «Толькі не салі яму яечню». «Добра,
А калі гэта жарт, думала Слава на працы. Яна была мастачкай у архітэктурна-археалагічным атрадзе верхні горад. Яйка ляжала ў яе левай кішэні. Рыгорка любіў жартаваць. Падабраў дзе-небудзь у пяску на будоўлі камень, выкапнёвага смаўжа і падсунуў ёй. Яна будзе месяц цягаць яго ў кішэні, звыкнецца, паверыць, што вылупіцца цмок, будзе чакаць, а ён прыйдзе з сябрамі і скажа: «А зараз Слава пакажа нам, што ў яе ў кішэні». І ўсе будуць смяяцца. Ці ж гэта першы раз? Проста новая пастка. Слава замалёўвала кафлю, прыгожую, паліхромную, знойдзеную летом пры раскопках замка. На кафлі два чалавечкі трымаюцца за рукі. «Шляхціц з паненкаю мінуэт танчыць», сказала пра кафлю Валентина Браніславаўна, кабета, якая сядзіць са Славаю ў адным кабінеце. Валентина Браніславаўна любіла пагаварыць са Славаю на тэмы філасофскія. Слава замалёўвала кафлю і уяўляла замкавую залу з вялізнай цёплай печкай. Шэраг паліхромных шляхціцаў з паненкамі танчаць мінуэт ля столі. Цёплая чорная чарупіна ляжала ў левай кішэні. «Слава», — сказала Валентина Браніславаўна, «як вы ставіцеся да такога выказвання? Чалавек — гэта тое, пра што ён думае на працягу дня». «Не ведаю», — Слава паціснула плячыма. «Можа быць, так яно і ёсць». На працы Слава любую фразу пачынала словамі «не ведаю» і заўсёды паціскала плячыма. «Я не захапляюся цытатамі». «Мне гэта не цікава», так Слава пачынала тэлефонная размова з Рыгоркам. «Мне не цікава, калі ты прыйдзеш да хаты. Калі заўгодна. Добра, я зраблю табе амлет, калі прыйдзеш, толькі не тэлефануй болей. Усё, пакуль». Слава паклала трубку. Вось так, шэрая, мокрая восень. У кватэры яшчэ не ўключылі ацяпленне, холадна і сумна. Так, 7 год гадавала чорнага пеўня Рыгоркава маці. 7 год таму Рыгорку было 22 гады, і ў гэтым узросце ён задумаў выгадаваць цмока. Ці гэтага захацела маці? Нядрэнна, цмок да канца жыцця будзе насіць яе любімаму сыночку скарбы. А Слава? 7 год таму вучылася ў 8 класе, займалася валейболам, хадзіла на трэніроўкі. Яна не збіралася гадаваць цмока. Усё так брыдка і нудна, ні на што не стае эмоцыі. Слава не магла знайсці сабе месца, не пакідала адчування страты, быццам згубіла што. Ці, хутчэй, не згубіла, а проста ўкралі. Толькі што? Чорная чарупіна на месцы ляжыць у кішэні і грэецца. Ці грэе? А Славе здаецца, што яна ўжо перастала быць сама сабой. Рукі і ногі нямеюць, як чужыя, вочы круглыя, пагляд палахлівы. І застаецца адно — пашкадаваць сябе. Усё-такі заўсёды застаецца месца для жахлівага і абавязковае месца для пакарання. Прыціхлі ў змроку цені жаданняў, якія немагчыма ператварыць у цярпенне, дзіўныя намеры шчэмяцца ў душу, і спынілася ў вышыні белая поўня. Цмок вылупіўся ўвечары, калі Рыгоркі не было дома. Слава думала, што цмок будзе падобны на вужаку, але не, малы ён нагадваў яшчарку, а калі падгадаваўся, дзіўным чынам змяніў аблічча, зрабіўся падобным на сабаку. Слава праводзіла з ім шмат часу, карміла яечняй, мыла і называла крыланам. Яна звыклася з яго вострай мордаю, з чорным носам і маленькімі бліскучымі вачыма, звыклася з тым, што замест пярэдніх лапаў у яго крылы. Рыгорка забараняў называць цмока крыланам. Гэта цмок і ўсё. І ён занадта тоўсты для цмока. Ён нармальны, такі, як трэба, гэта ты тоўстая. Рыгорка паглядзеў уважліва на Славу, пасля на цмока і дадаў: «Хутка будзеш вучыць яго лётаць». Крылан большасць часу хаваўся за лядоўняй, усяго баяўся, і Слава сумнявалася, што ён калі-небудзь паляціць. Славу цікавіла ўсё, што тычылася выхавання цмока. Калі Рыгоркі не было дома, яна шукала кнігу, якую не бачыла ні разу з таго самага першага дня. Знайшла яе, бо вельмі хацела знайсці, на шафе, загорнутую ў паперу. Зверху на кнізе стаяў прас, стары і цяжкі, ім ніхто не карыстаўся. Пра гэты прас Рыгорка казаў, што яго падаравалі маці на вяселле. Цмок нікому не паказваецца. Кожны дзень гаспадар ці гаспадыня носяць яму свежую яечню, але яечню нельга саліць. Пасаліўшы яечню, угневіш цмока. За гэта ён спаліць усе скарбы гаспадара і паляціць прэч, прачытала Слава ў кнізе. Субота, 21 снежня. Даўжыня дня 6:57. Поўня, падкрэсліла Слава ў перакідным календары, што ляжаў на яе працоўным стале. Сёння Рыгор збіраўся выпускаць цмока. Сказаў, што скіне яго з балкона, пара ўжо. Крылы мае, значыць, паляціць. «А як вам, Слава, здаецца, — спытала Валентина Браніславаўна, — што лепей, быць паслухмяным ці заўсёды кіравацца сваёй воляй? Галоўнае — ведаць правілы». «Што? Прабачце,
Я не ведаю, Валентина Браніславовна. Самая бязглуздая гульня мае сэнс, калі ведаць правілы, сказала Слава сама сабе ўжо на вуліцы і усміхнулася. Як на цуд глядзела яна на зіхатлівы парушысты снег у святле ліхтара. Снег нагадваў ёй тоўчаныя шкельцы на калядных паштоўках, якія дасылала ёй бабуля з Амерыкі. Хутка каляды, і, здаецца, на пустой вуліцы ўжо пахне елкаю мандарынамі, сакавітымі аранжавымі мандарынамі. На высокім небе мігцелі чыстыя халодныя зоркі, кацілася над горадам сумная поўня і падала знічка. Памёр нехта, паспела падумаць Слава. Але знічка не ўпала, шугаючы зыркім полымем праляцела над Славою і скіравалася на ўсход, туды, дзе канчаўся горад. Туды, куды трэба было ехаць і Славе. Спачатку на метро, потым аўтобусам амаль гадзіну, пакідаючы за сабой доўгі залаты след, вяртаўся дадому выгадаваны Славай цмок крылан. Матэрыялізаванае рыгоркава жаданне. Галоўнае не спяшацца ў дзеяннях, падумала Слава. Пасаліць яечню я паспею заўсёды. Набліжаліся каляды, а гэта было любімае Славіна свята. Самае вясёлае свята. Лістапад 1992 года. Да сустрэчы ў Сінгапуры. «Бамбёжка!» — сказала Ленка. Металёвыя пцугі ўздымалі ў паветра і ставілі на машыну кантэйнеры са смеццем. Кантэйнеры грукалі і ляскалі. «Бамбёжка!» — сказала Ленка. А Янка, лежачы ў ложку, уявіла цяжкі смурод, што распаўзаўся зараз ад кантэйнераў. Пасля іх на асфальце звычайна застаюцца мокрыя пляміны, якія высыхаюць за дзень, а вечарам зноў выразна адчуваецца пах новай працоўнай раніцы. І так штодня. «Бамбёжка!» — паўтарыла Ленка і пайшла на працу. Янка зноў заснула. Янка прачнулася, калі паміж высокімі дамамі распаўзліся прыцемкі, канчаўся восеньскі дзень. Янка пасунулася на кухню, папіла вады з-пад крана, запаліла цыгарэту. Цыгарэта пакідала на вільготных вуснах непрыемны смак, і Янка заела яе малінавым сочывам. Па радыё перадавалі джазавую музыку. Думкі распаўзаліся, што тыя пляміны на асфальце, перад вачыма круціліся знаёмыя твары, дамы, вуліцы, парканы з перадвыбарчымі плакатамі. Всё круцілася, але хвалявала не больш ад пустой бляшанкі, пушчанай на рачныя хвалі. Янка ўзяла кніжку, але чытаць не магла. Пачаўся дождж, яна сядзела і слухала яго нервовы рытм. У дзверы пазванілі, гэта прыйшоў Жэнік. «Ты адна? А дзе Ленка?» «Не ведаю. А дзе твой парасон?» «Які парасон? Ты без парасона? На вуліцы ж дождж». «Які дождж? Хіба не чуеш, як шуміць?» «Шуміць? Гэта галубы топчуцца па карнізе. Галубы ўжо спяць». Аранжавая лампа напаўняла пакой роўным нязыркім святлом. Дождж падаў за акном, буйныя кроплі біліся аб цынкавы карніз. Жэнік плюхнуўся на канапу і сказаў: «Жыццё такое дурное». «Жыццё дурное», — паўтарыла Янка. «Але апошнім часам у мяне пачынае ўзнікаць сумненне, ці гэта жыццё дурное, ці ўсё ж такі я дурная». «Чаго?» «Мне нядаўна распавялі трагічную гісторыю пра каханне, я рагатала, не магла супакоіцца». «Раскажы». Жэнік выцягнуў з вазы засушаны гваздзік і па адным абдзіраў яго пачарнелыя пялёсткі. У гэтай дзяўчыны быў хлопец, літовец, вельмі разумны, разбіраўся ў філасофіі, вучыўся ў палітэхнічным інстытуце, яны цалаваліся на вуліцы. Гэта ўжо натуралізм. Жэнік выцягнуў з вазы яшчэ адзін засушаны гваздзік. Так, але гэта яшчэ не ўсё. Ёй казалі, што ў яго шмат дзяўчат, але яна не верыла. Чаму? Не ведаю. Аднойчы вечарам яна ішла па вуліцы і пабачыла, як ён у падваротні цалуецца з іншай дзяўчынай. Яна падышла і сказала па-руску: «Девушка, не верьте ему, он вас обманет». А мужчына сказаў: «А, прывітанне, і ты тут? Клас!» Жэнік засмяяўся і сказаў, што ва ўсім гэтым выразна праглядаюцца фальклорныя матывы, што сюжэт гэты можа спакойна вандраваць ад адной трагічнай гісторыі да другой. Але ўсё роўна смешна. Янка пайшла на кухню гатаваць каву. Пакуль грэлася вада, яна глядзела ў акно. Было цёмна, густы дождж барабаніў у шыбу, двор быў пусты, белыя ліхтары свяціліся ў халодным змроку, чорныя вадзяныя патокі несліся па асфальце да закратаванага люка. Вада каля люка віравала, у віры круцілася нешта белае, як падалося Яне, ануча. У кагосьці бялізну з балкона знесла, падумала яна. Праз двор да тэлефона аўтамата прабегла жанчына ў светлым плашчы. Можа, хуткую трэба выклікаць? Пры такім жахлівым надвор'і каму хочаш можа зрабіцца блага. На кухні пахла кавай. Жанчына ад тэлефона вярталася да свайго пад'езда. Каля люка яна крыху памарудзіла. Хацела пераскочыць. Кава закіпела, вылілася на пліту.
Янка хуценька выключыла газ, і калі зноў глянула ў акно, жанчына знікла, толькі ў віры над люкам вада круціла нешта светлае. Дождж шапацеў, заглушаў усе іншыя гукі. Янка, якая заўсёды сумнявалася ў рэальнасці навакольнага свету, не знайшла ў гэтым здарэнні нічога дзіўнага. Разліла па філіжанках каву і панесла яе ў зал. На сцяне была налеплена паштоўка. Заснежаны пляж, мол, халоднае мора. «Што гэта?» – спытаў Жэнік. «Мой любімы краявід». Паштоўка вісела на сценцы даўно, таму ніхто ніколі не мог бачыць надпісу на яе адваротным баку. «Да сустрэчы ў Сінгапуры» было напісана там. Янка заўсёды помніла пра гэта. Калі глядзела на любімы краявід, то паўтарала ў думках «Да сустрэчы ў Сінгапуры, да сустрэчы ў Сінгапуры». Гэту фразу можна было прагаворваць на розныя лады ў залежнасці ад настрою. «У мяне таксама ёсць любімы краявід», — гаварыў Жэнік. «Рэклама насовак. Сонца заходзіць, а на скале стаяць чырвоныя сосны, пад імі чорныя цені. Ён у мяне дома ў кнігах ляжыць. Чаму ты яго не дастанеш?» «Навошта? Гэта ж толькі рэклама насовак». Жэнік пайшоў, Янка зноў засталася адна. Яна стаяла з цыгарэтай каля акна на цёмнай кухні. Бачыла, як Жэнік выйшаў з пад'езда. Ліў дождж, а ён не зважаў на яго, як бы дажджу не было зусім. Бачыла, як Жэнік на хаду азірнуўся, глянуў на іх вокны, махнуў рукой і знік. Гэта было каля таго люка. Янка стаяла, глядзела на дождж, больш глядзець не было на што. Двор быў зусім пусты. Свяцілі белыя ліхтары. «Да цябе Жэнік прыходзіў», — сказала Янка Ленцы, калі тая вярнулася да хаты. «Што ён хацеў?» «Не ведаю. А дождж яшчэ ідзе?» «Скуль ты ўзяла? Суха? А з Жэнікам мы ўсё роўна пабачымся заўтра». «Магчыма». Янка глядзела на свой любімы краявід. Мора, мол, зярністы снег на пляжы. Яна падумала, што Ленка таксама не ведае таго надпісу на адваротным баку паштоўкі. «Да сустрэчы ў Сінгапуры». 1989. Магіла. Сяргей вёў запісы ў фіялетавым сшытку, але гэта не быў дзённік, хутчэй звароты да вышэйшай істоты, якая павінна назіраць за намі. «Няхай я буду вольным ад самалюбства, ад нечыстаты сэрца і думак на шляху да дасканаласці», было запісана на першай старонцы ў фіялетавым сшытку. На цёмнай вуліцы Стэфан нечакана пачуў крокі і схаваўся за рог, прытуліўся спінаю да цаглянай сцяны, але яго ўсё роўна заўважылі. «Прабачце, можа, у вас знойдзецца 2 капейкі?» — спытаў у Стэфана чалавек у чорным ці цёмна-сінім плашчы. Адзенне, трэба заўважыць, даволі дзіўнае для цёплай жнівеньскай ночы. Стэфан аддаў 4 капейкі па адной і моўчкі павярнуўся тварам да сцяны. Праз хвіліну яму падалося, што чалавек усё яшчэ стаіць у яго за плячыма. Азірнуўся, вуліца была пустая. Стэфан правёў рукою па шурпатай паверхні сцяны, пасыпаліся дробныя каменьчыкі. Вокны кватэры, у якой Стэфан жыў разам з Сергеем, выходзілі на могілкі. Сергею падабалася глядзець на магілы, яны яго супакойвалі. Стэфан сваім ключом адчыніў дзверы, пастаяў на калідоры. «Ціха», — падумаў ён, — «ціха, як у труне». Цішыня ў кватэры, цішыня на вуліцы і на могілках, дзе белымі калонамі выступалі з цемры бярозы, чарнелі мармуровыя пліты, соладка пахлі кветкі на магілах, дзе цяжка было разабрацца, што ўжо аджыло сваё, а што яшчэ жыве. Дзынкнула бітае шкло. Пабілі пустую пляшку? Ці гэта толькі падалося? Стэфан разглядаў свой твар у круглым люстры, пра якое Сергей казаў, што яно ўсё скажае. Што ў яго з вачыма? Адно зусім нармальнае, блакітнае, другое мутна-жоўтае, пачырванела, як падбітае. Алергія? Лямпа ў Сергеевым пакоі свяцілася мяккім зеленаватым святлом. Зялёнае святло таксама павінна супакойваць. «Хай я буду лепшым, чым цяпер, больш шчырым з сабой і чулым на патрэбы іншых», — пісаў Сергей. «Сергей!» — Стэфан адчыніў дзверы ў пакой. «Што?» — Сергей схаваў пад стол фіялетавы сшытак. «Са мной нешта робіцца, глядзі, вока якое страшнае стала». «Такое, як табе трэба?» «Ды не гэтае, а другое». «А я пра другое і кажу». «Навошта мне такое, ты здзекаешся?» «З табой інакш немагчыма. Ты ў лес у свой неўроз па самыя вушы, толькі ім і жывеш». «Ты мог бы мне дапамагчы?» «Дапамагчы? Набяры верасу, запар сабе гарбаты, можа, дапаможа, супакойся». Стэфан марыў быць незаўважным, каб яго зусім ніхто не бачыў, бо самі людзі ўжо даўно здаваліся яму ценямі, пазбаўленымі канкрэтнасці. Ён гадзінамі хадзіў па цёмных вуліцах, і калі на нейкі момант узнікала адчуванне спакою, то пасля нянавісць да самога сябе апаноўвала ім з новай сілаю.
Прабачце, вы не маглі б мне дапамагчы. Чалавек у плашчы спыніў Стэфана каля тэлефона аўтамата. Дапамагчы? А што трэба зрабіць? Трэба затэлефанаваць. Я скажу нумар. Чалавек аддаў Стэфану грошы, 4 капейкі па адной. Тэлефануйце. 54 31 32. Стэфан паслухмяна набраў нумар. Доўгія гудкі. Паспрабуйце яшчэ. Стэфан зноў ужо па памяці набраў нумар. Да тэлефона ніхто не падыходзіў. Варта паспрабаваць яшчэ. Фары машыны, якая з'явілася неяк раптоўна, асвяцілі ўсё навокал. Стэфан пачуў у сябе за плячыма кароткі ці то смех, ці то стогн. Машына праехала, на вуліцы зрабілася яшчэ цямней. Стэфан павярнуўся, каб сказаць, што не збіраецца болей тэлефанаваць, але чалавек знік. Па вуліцы праехала яшчэ адна машына. Стэфан не ведаў, што верас расце на пясчанай, неўрадлівай глебе, не ведаў, што яго не варта шукаць зранку на гарадскіх могілках, дзе ад магілы да магілы ў пошуках пустых пляшак блукае бабка з абшарпанай торбай, а з-за кустоў бэзу чуецца: «Мікола, мне з табой сумна». «Но скаціна, мне сумна з табою, скаціна». Класныя хлопцы, падумаў Стэфан, а хто скаціна? На магільных агароджах, а там, дзе іх не было, проста на крыжах былі прымацаваны таблічкі. Металёвыя таблічкі, чорныя, з надпісам, зробленым белую фарбою. «Спецкомбинат сообщает вам, что ваша могила подлежит переносу. Справки по телефону 54 31 32». Стэфана проста паралізавала. Ён перачытаў аб'яву некалькі разоў і заплюшчыў вочы, але цёмна не стала. Адразу забегалі аранжавыя кругі, замітусіліся зялёнай кропачкі, потым цемра загусцела, і з гэтай цемры вылецеў павучок. Зялёны павучок з чырвоным вокам. Павучок падскокваў на сваіх 8 нагах, падміргваў, круціў вокам і не збіраўся знікаць. «Мікола! Мікола!» Рэзкі крык вывеў Стэфана са стану сузірання павучка. Ён расплюшчыў вочы. Усё паплыло, захісталася, магільныя агароджы і крыжы пачалі выгінацца. Спецкамбінат ноччу зачынены, туды проста немагчыма датэлефанавацца, падумаў Стэфан і стаў прабірацца да цэнтральнай алеі. Вельмі хутка ён выбраўся на асфальт. Перад ім таропка ішоў, амаль што бег хлопец у блакітных джинсах і цёмна-брунатным швэдры. «Мікола!» — нечакана для сябе паклікаў Стэфан. Хлопец спыніўся. «Хто скаціна?» — спытаўся Стэфан. «Скаціна!» — адказаў Мікола. «О, Божая вечнасць, прымі нас да ціхага спачынку свайго», — пісаў Сяргей у фіялетавым сшытку. 1989. Замена фону. 29 лістапада. У Оршы галалёдзіца, проста голы лёд на асфальце. Я завалілася на цэнтральнай плошчы насупраць помніка Леніну. Так і ляжала на чорным лёдзе пасярод плошчы, вырашыла не ўставаць рэзка, пераканацца, што косці цэлыя. Цікавы досвед ляжаць пасярод плошчы. Вось так плануеш і раптам ляжыш на халоднай зямлі і ледзь варушышся. Дом фота. У верасні вітрына з прыкладамі паслуг менскага дома фота мяне ўразіла і напалохала. Па сутнасці прапануецца фальсіфікаваць сямейную гісторыю, спалучаць на здымках людзей, якія ніколі разам не фатаграфаваліся, альбо прыбіраць са здымкаў тых, хто па нейкіх прычынах няўгодны. Гэта мана сабе і людзям. А замена фона, яшчэ тая паслуга. Змрочны фон калідора ў хрушчоўцы замяняецца на прыгожае зялёнае футбольнае поле. Я раней не ведала, што людзі такое робяць. Была перакананая, што толькі палітычную гісторыю фальсіфікуюць. Так паступова знікалі паплечнікі Сталіна з фотаздымкаў, і зразумела, чаму знікалі. Яны знікалі не толькі з фотаздымкаў, але і з жыцця. Вось 2 фота, малады вайсковец і маладая дзяўчына. І вось яны ўжо разам на адным фота. Навошта? Не сфотаграфаваліся разам? Значыць, была на тое прычына. Альбо жанчына немаладая, каля аблезлага плота сфотаграфаваная, а ёй фон змянілі, жытнёвае поле. Навошта? Каб красіва было? Мая сяброўка рэжысёрка і грамадская актывістка Вольга Мікалайчык лічыць, чалавек прагне аднолькава як самападману, так і неіснуючай вакол яго гармоніі альбо незаўважанай своечасовай прыгажосці. Імітацыя, ілюзія сёння актуальна як ніколі. Не важна рабіць у сваім жыцці нармальны фон. Яго можна будзе памяняць на фота ў фоташопе ці ў фотаатэлье. Калі Путана вешае на сцяну свой партрэт у касцюме Беласнежкі, яна не робіцца больш шчаслівай. Можа, у гэтай фота павераць ейныя чыстыя сумленныя нашчадкі, мы ж не ведаем. Мараль грамадства пакуль яшчэ патрабуе адрэтушаваных фотак на сцяне дома, сцяне Фэйсбуку.
Гэта, напэўна, добра, што ёсць мяжа маралі ў соцыуме, але страшна, што яе часам няма ў самім чалавеку. А я так думаю, хочаш добры фон, дык зрабі яго ў сваім жыцці добрым. Негатывы. Апошні раз фатографа Владзіміра Сапагова бачыла ў 2000 годзе на офісе таварыства беларускай мовы ў Мінску, дзе ў той час адзін пакой арандаваў праваабарончы цэнтр «Вясна». Владзімір Сапагоў, як звычайна, зайшоў на ТБМ з фотаздымачом Canon. Ён паўсюль хадзіў з фотаздымачом і фатаграфаваў усё: падзеі, людзей, акцёраў, палітыкаў, пісьменнікаў. І ў той раз на ТБМ было каго фатаграфаваць. Спачатку пісьменніка Кастуся Тарасава, пасля на ТБМ зайшоў паэт Анатоль Сыс, і Сапагоў фатаграфаваў і Кастуся Тарасава, і Анатоля Сыса, і мяне, і маю сяброўку і калегу Аліну Палаўнёву, і ўсіх разам. Вясёлыя мы пазіравалі ў ТБМаўскіх фатэлях. Фотаздымкаў мы не пабачылі, фатографа Сапагова таксама больш не бачылі, прынамсі я. На сённяшні дзень з усіх удзельнікаў той фотасесіі ў жывых толькі я. У 2015 годзе пра фотаздымкі Владзіміра Сапагова ўзгадалі ў Фэйсбуку мы з Марынай Сідаровіч. Марына напісала, што трэба знайсці Сапагова, бо ў 80-е ён фатаграфаваў усе купалі. Я тады адказала, што ў наш час, калі чалавека доўга не бачыш, ёсць вялікая верагоднасць, што ён ужо і не жыве. Владзімір Сапагоў ніколі не развітваўся з фотаапаратам. Жыў у інтэрнаце трактарнага завода, быў самотным чалавекам, гадаваўся ў дзіцячым доме. Я пачала яго шукаць, і аказалася, што яго ўжо 3 гады няма ў жывых. Пахаваны на вясковых могілках пад Мінскам. Пахавалі сябры, на магіле помнік з выявай галубкі. Фотограф Владзімір Сапагоў, 1952-2012, памёр ад інсульту ў 5-й бальніцы. Пра гэта стала вядома ад яго сябра Міхаіла Мякіша, які дапамагаў яму ў апошнія гады і сам адвёз у бальніцу. У інтэрнаце рабілі рамонт і выкінулі ўсе фотаздымкі на сметнік. Але Міхаіл Мякіш здолеў уратаваць негатывы і пазітывы, якія аддала камендантка інтэрната. Узгадваецца верш Міхася Скоблы, напісаны падчас навучання ва ўніверсітэце напрыканцы 80-х. Верш мае назву «У апошнім музеі Беларусі». У вершы такія словы: «Страчана, страчана, страчана, надпіс на кожным цэтліку. З памяццю спячую спадчыну не збераглі мы цэлаю». Тады і ўявіць было немагчыма, што гэты верш можа быць датычны і да таго, што стваралася ў той час. Здавалася, што страчаная спадчына — гэта тое, што было даўно і не з намі. Між тым, праблема знікнення асабістых і прафесійных архіваў пасля смерці іх уладальнікаў і стваральнікаў вельмі актуальная. Людзі паміраюць, архівы знікаюць. Гімн СССР у аўтобусе Вільня-Мінск. На мяжы ў салоне аўтобуса Вільня-Мінск нечакана загучаў гімн Савецкага Саюза. Я нават стукнулася каленкай аб сядушку, у неўсвядомленым парыве ўстаць. Так да ўзроўню рэфлексу навучылі нас уставаць пры гуках гімна. Гэтаму ўставанню пад гімн былі прысвечаныя цэлыя урокі спеваў. Гімн і спявалі, і слухалі, і ўставалі пад яго. З гімна СССР пачынаўся дзень, а 6 ён гучаў па радыё. Спачатку гімн СССР, а пасля гімн БССР. Пад гімн я ўставала і пачынала збірацца на ранішнюю трэніроўку, яйка на сняданак, гарбата і наперад. Такая асацыяцыя: халодны цёмны ранак і гімн. У салоне аўтобуса Вільня-Мінск гімн СССР гучаў з мабільнага кіроўцы, званок. Сам кіроўца ў гэты час адсутнічаў, адлучыўся ў краму беспадатковага гандлю. Аўтобус стаяў на мяжы, званок гучаў доўга, і да тэлефона стаў падбірацца чарнявы малады хлопец, які да гэтага гучна распавядаў пасажырам, што ён уцякач з Луганскай вобласці, атрымаў прытулак у Літве і мае ў Вільні бізнес, а яго сястра жыве вельмі добра ў Мінску. Гукі гімна абарваліся. Уцякач ускінуў рукі ў стылі КВН і загаласіў: «Как хорошо! Я думал, што заплачу!» Пасля пачаліся размовы. Удзельнічалі 4 чалавекі: чарнявы, жанчына з Мінска, уцякачка з усходняй Украіны, якая жыве ў Італіі, і такая самая з Германіі. Яны жаліліся на бесчалавечных еўрапейцаў. На адну з іх нямецкі кіроўца сказаў «швайн» за тое, што яна без дадатковай аплаты везла 4 чамаданы. Яны жахаліся уцекачам з Сірыі і прадракалі канец Еўропы, клялі Гарбачова, сушка, і Парашэнку. Жанчына з Мінска казала пра тое, як добра было без нацыяналізму, як яна зайздросціла украінцам, бо ў іх памідоры растуць без цяпліц. Хлопец з Луганшчыны кляў віленскіх дзяўчат і, крыўляючыся, чытаў беларускія назвы ўздоўж дарогі. «Манькаўшчына! Ха-ха-ха!» Жанчына з Мінска зрабіла яму заўвагу.
А если бы я приехала в Украину и смеялась над вашими названиями? А я бы смеялся вместе с вами. Москвы нет. Надо про Москвы забывать. У Оршы 17 кастрычніка ў суботу мы выбраліся на прагляд містычнага трылера ў кінатэатр «Перамога» на 21:50. І выбраліся неяк зарана, таму заставаўся час, каб прайсці да езуіцкага калегіума па ярка асвечанай ілюмінацыі вуліцы Леніна. Надвор'е добрае, настрой таксама лагодны. На пераходзе на перакрыжаванні вуліц Леніна і Камсамольскай на нас практычна наехала машына. З белага аўтамабіля высунулася зусім чырвоная морда і пракрычала спачатку так: «Эй, ты!» А пасля, перадаю даслоўна: «Как на Москву ехать?» Показалі, махнулі рукой прама і адчулі, што сітуацыя анекдатычная. Хто ж так дарогу пытае? У нас любы гопнік ведае, што калі пытаешся дарогу, трэба быць ветлівым. «Эй, ты!» Добра, што без мата. На наступны дзень распавяла пра гэты анекдатычны выпадак у цырульні. Цырульніца адрэагавала імгненна. А я падказала: «Голай ж па песку, паводзяць сябе тут як паны», сказала. Паны. І праўда, быў такі вершык дзіцячы пра Маскву, пясок і голую ж. У мяне тут кліент прыходзіць, ён у Пецярбургу працуе, дык такое распавядае, усяго там наглядзеўся. І ў той жа дзень чую ў гандлёвым цэнтры, як адзін прадпрымальнік крычыць другому: «Москвы нет! Какая Москва? Надо забывать про эти Москвы!» Вось такая візуальная антрапалогія ў кастрычніку 2015 года ў Оршы, апошнім вялікім беларускім горадзе на мяжы з Расіяй. Адэская цемра. Адэса. Напрыканцы красавіка 2015 года, калі мы вырашылі пашпацыраваць па вечаровай Адэсе, нас папярэдзілі, што адэская цемра небяспечная. Нам параілі лепей зняць завушніцы і пакінуць торбу ў гатэлі, бо ў горадзе шмат узброеных людзей і проста галодных. Прыяцельніца з Адэсы распавяла, што перастала шмат з кім кантактаваць, як з прарасійскага боку, так і з украінскага. Крытэр адмовы ад камунікацый — агрэсіўнасць. Адна з яе знаёмых бачыць сябе выключна з томікам Ясеніна на Арбаце, яе ідэал мужчыны — Пуцін, іншая закопвае фотаздымкі Пуціна пад акацыямі, робіць сімвалічныя пахаванні. Дадала: «Але ён, відаць, абмазваецца барсучыным тлушчам ці яшчэ нешта такое». Для чаго? Каб не дзейнічала бытавая магія. Па надпісах на бетонных агароджах на пляжах Адэсы можна вывучаць палітычную гісторыю за мінулы год. «Слава Украіне», а зверху «Амерыканскія шакалы», «Героям слава», «Помнім 2 мая», а знізу надпіс, які тычыцца купання ў гэтым месцы, але вельмі пасуе да палітычнай гісторыі: «Небяспечна». А яшчэ ніжэй малюнак: украінскі трызубец замаляваны, а зверху намаляваны чорным колерам савецкі серп і молат. 26 красавіка ў 14:33 па дарозе з Адэсы на трасе каля Смалявічаў мы пабачылі расійскіх байкераў, якія ехалі са скручанымі скотчам сцягамі, азіраючыся па баках у суправаджэнні 2 бусікаў тэхнічнага абслугоўвання, а пазаду ехала міліцэйская машына. На павароце іх чакалі 5 байкераў са сцягамі Рэспублікі Беларусь і СССР. Сны на праспекце Машэрава. У 1986-1987 годах мы жылі ў інтэрнаце БДУ па праспекце Машэрава каля Рамонка. 5павярховая жахлівая будыніна, адзіны дом, праз нос якога я не шкадую ані разу. У інтэрнаце жылі студэнты філфака і юрфака, сярод іх было вельмі шмат воінаў-афганцаў. Атмасфера ў інтэрнаце была нездаровая ва ўсіх сэнсах, а па-за межамі інтэрната віравала насычанае культурніцкае жыццё. У той час я далучылася да беларускага руху і спрабавала пісаць апавяданні, якія не хапала мне смеласці зачытаць ні на адным з літаб'яднанняў, ні на фармальных, ні на нефармальных. Кожны дзень тады, у часы перабудовы, быў цікавы і прыносіў навіны, але ў 18 гадоў я была не гатовая занатоўваць рэчаіснасць і запісвала свае сны. Як цяпер разумею, і ў снах адбівалася рэчаіснасць. Вось фрагмент сноў тых часоў. Душа, загартаваная ў пакутах, вырвалася на волю і памкнула на бойку з цмокам. Цмок сядзеў у логвішчы, падціскаў свае курыныя кіпці і выпускаў з носа дым. Душа спачатку спынілася на зялёнай траве каля ручая, дзе на дрэве вісеў меч. Душа ўзняла меч і знерухоміла над празрыстай хуткаплыннай вадой, углядалася ў яе, пакуль з дрэва не зваліўся вялізны апельсін. Зваліўся і паплыў. А душа ўсё углядалася ў ваду, чакала, каб яшчэ што ўпала ці, наадварот, вынырнула.
Не дачакаўшыся, уздыхнула цяжка і паляцела да жытла цмока. Шлях да яго выпалены, заліты атрутнымі цмокавымі кроплямі. Не прайсці, толькі даляцець можна. У цмока камфортнае жытло. Зверху горны валун, пад ім пячора, дзверы жалезныя, і ўсё ў самой пячоры металёвае. Глыбока ў сутарэннях цмок хаваў скарбы авіякатастроф, якія сам і арганізоўваў. І яшчэ захоўваецца там каністра з верай у агульную справу ў выглядзе вадкасці. Душа выпакутавала права на адкрытую сутычку з цмокам. Цмок адчуў, што ў паветры лунае штосьці нязведанае, і ён рушыў наперад. Тут меланхалічная душа апынулася над цмокам і ўжо занесла меч, але хваля расчаравання, якая сыходзіла ад яе, узняла цмока ў паветра, патрымала некалькі імгненняў і адпусціла, кінула на зямлю. Ён спрабаваў устаць, яшчэ шкрабаў пясок кіпцямі, пускаў дым, але хутка зразумеў, што ўжо не давядзецца таптаць яму курынымі лапамі траву і арганізоўваць авіякатастрофы. І тады запытаўся цмок у самотнай душы: «Хто ты і якога роду? Бо трэба мне ведаць, праз каго скончылася жыццё маё». А душа адказвала: «Невядома мне імя маё, роду не маю я і нічога не чула пра продкаў сваіх». Тады цмок сказаў так: «Навошта хлусіш мне? Ужо канаю я. Кожны мае імя і род. Адкуль ты?» Бязважкая душа апусцілася на траву. «Я памяці не маю». І апошні раз сказаў цмок: «Я ведаю, што толькі моцны дух мог перамагчы мяне. Дзіўна, што гэта ты, хто жыве без памяці, але, відаць, слаўны род маеш, бо я канаю». У бязмежным небесным прасторы праплыла хмара, скончылася цмокава жыццё. Душа блукала ў падземных сховішчах, скарбы авіякатастроф яе не цікавілі, яна шукала тую самую каністру. Знайшла, выцягнула на свет і паляцела. Душа ляцела, вярталася, было 6 гадзін раніцы, па радыё зайгралі гімн СССР. Сацыяльны сертыфікат і пекла. «Ты ездзіш сама на машыне?» — пытаюся ў сяброўкі. «І не збіраюся. Навошта мне, я роварніца і цягнікоўка. Ёсць жа людзі. А то цяпер як не на машыне, то не чалавек. Ай, навошта ў гэта гуляць? Гэта такі сацыяльны сертыфікат. Калі за 30 хата, дача і машына, за 40 кіроўная пасада, у 50 пышны юбілей з морам кветак і шырокія сувязі, 60-70 вялікая пенсія, 80 вялікі помнік на маскоўскіх могілках. Можна скараціць і зрабіць помнік у 50, ці ў 30, яшчэ лепей, не трэба імкнуцца нават да кватэры, дамавіна. А яна мне: «Я так і думала, што дамавіна будзе маім першым уласным жытлом». Сацыяльныя ролі і сацыяльныя маскі. За празмернай весялосцю і жартаўлівасцю хаваецца ўнутраная істэрыка, за стрыманасцю шалёнасць. Часцей за ўсё сканчаюць жыццё самагубствам людзі знешне паспяховыя і забяспечаныя, пакідаючы пасля свайго сыходу толькі пытанні, чаму і як такое магло здарыцца. Сыходзячы сваё ўнутранае пекла, яны забіраюць з сабой. Яшчэ адна мая сяброўка тлумачыць самазабойствы паспяховых людзей так: нейкія моцныя пакуты адчувае чалавек такі, і прыемныя моманты для яго не маюць ні сэнсу, ні ўражанняў. Яны не памятаюць прыемных момантаў, як нованароджаныя чыстыя ў сваёй смяротнай шызе. Суіцыд для іх і быў тым самым прыемным момантам жыцця, як катарсіс альбо аргазм, напэўна. Што адбылося на самай справе, ніхто і ніколі не зразумее. І тлумачанне пра выпрацаваны рэсурс здаецца самым прымальным. Тапачкі для афіцэра. З расійскага боку на Донбасе ваююць пераважна рэканструктары, кажа ўкраінскі калега. Гэта тыя самыя людзі, якія ў дарослым узросце кампенсавалі сваю экзістэнцыйную пустэчу гульнямі ў вайну з перапрананнем ды праглядамі ваенных кінадрам. Гульня ў вайну выйшла з-пад кантролю, пераўтварылася ў вайну сапраўдную. Такія парадоксы свядомасці ды рэальнасці. Травень 2015 года. Чарговы патрыятычна-шавіністычны аўтапрабег у Оршы. Ад помніка Кацюшы даносіцца па Дняпры пламяная прамова. «Наше союзное государство от Бреста до Владивостока, и никакие НАТО нам не страшны, ба-ба-ба-ба-ба, Луганская народная республика». И музыка там за туманами. Псеўдарэканструкцыя. Па тэлевізары транслюецца чарговая расійская ваенная драма.
Салдаты бягуць у атаку з крыкамі «Мачыце немцаў!» Гэта ж слова, якое падабралі рэжысёр са сцэнарыстам. І зноў паказваюць па тэлевізары ваенную драму «Застава Жыліна» пра савецкую мяжу напярэдадні нападу Германіі на СССР. Час, калі адбываецца дзеянне, травень 1941 года. Месца дзеяння – памежная зона пад Берасцем. Бачым, на рэчцы чырвонаармейцаў спакушаюць мясцовыя дзяўчаты, якія гавораць па-расейску чамусьці з яўным балтыйскім акцэнтам, а ідэйныя чырвонаармейцы называюць іх «дуры польскія». Пра Беларусь ані слова. Беларускага акцэнту таксама няма. У фільме ёсць Расія, нават не СССР і былая Польшча. І тое, што гэта былая Польшча, падкрэсліваецца паказам мясцовых палякаў з дзіўным акцэнтам і пабытовымі звычкамі. Сям'ю савецкага афіцэра засяляюць да адной такой пані. Яе разам з сынам-падлеткам кватаранты пасля заб'юць, але пакуль яна гэтага не ведае і ставіць умову нікога не прыводзіць у госці і здымаць абутак пры ўваходзе. Вядома, у госці прыходзіць савецкі афіцэр, абутак не здымае, гаспадыня галосіць «Як можна было не зняць абутак?» Савецкія афіцэры пагражаюць пісталетам, сцэнарыст фільма яўна гадаваўся ў маскоўскай кватэры з абавязковымі тапачкамі ля ўвахода як праявай найвышэйшай культуры. Цяжка выйсці за межы сучаснай маскоўскай рэальнасці і падумаць пра тое, што ў 1941 годзе ўсё было не так, і афіцэры ў форме не сцягвалі боты, заходзячы ў памяшканне, і не абувалі тапкаў. І ўвогуле здымаць абутак – усходняя традыцыя. Зло, якое прыкідваецца добром. Ёсць такое зло, якое прыкідваецца добром. На яго тле зло, якое нічым не прыкідваецца, выглядае зусім бяскрыўдным. Бачыш, што зло, абыдзі. Іншая справа – зло, якое прыкідваецца добром. Я называю гэта 3Х – хітрасць, хцівасць, хіжасць. Адэпты такога зла наскрозь прытарныя і фальшывыя, а яшчэ вельмі часта практыкуюць модную цяпер аптымістычную псіхалогію і радасна супрацоўнічаюць з уладай, і сонечна, а як для чалавека, які разумее нацягнута, усміхаюцца. Гэта не усмешка, грымаса. Ёсць знакаміты фільм «Залатая ліхаманка» з Чарлі Чаплінам, дзе галодны барадаты злыдзень глядзіць на Чапліна, які ператвараецца для яго ў велізарную курыцу. Гэта значыць, Чапліна як чалавека есці нельга, але ў барадатага ўзнікае замена рэальнай рэчаіснасці ідэалагічнай мадэллю. Гэта не чалавек, гэта курыца, якую можна з'есці. Раз гэта курыца, значыць з'есці яе гэта нармальна, бо я ж есці жадаю, я паміраю з голаду. Для гэтага і існуе прапаганда. Яна падмяняе рэальнасць вобразам, патрэбным уладзе. Існуюць розныя варыянты. Можна спаслацца на той жа фільм, калі Чарлі Чаплін есць чаравік і ўяўляе, што шнуркі гэта спаеце, а цвічкі костачкі. Ён паводзіць сябе не як людажэр, у яго іншая ідэалогія, але любая ідэалогія замяняе сабой рэальную рэчаіснасць, каб апраўдаць паводзіны чалавека, паводзіны улады, паводзіны партыі, паводзіны лідара. А ў Беларусі прапагандысты падмяняюць рэальнасць вобразамі па прынцыпе «Беларусь сёння – правільны выбар». Мы самыя лепшыя, усе нам зайздросцяць і так трымаць. Усё гэта цяжкімі штампамі ўпрасоўваецца ў свядомасць праз дзяржаўнае радыё, тэлебачанне, газеты і яшчэ праз людзей, якія з аптымізмам пераконваюць блізкіх, што зло ёсць дабро. Пінгвін і верхні горад. Снежань 1987 года. На вуліцы Леніна ў Мінску кавярня «Пінгвін», і ніхто нават не думае, што некалі яе не будзе. І яшчэ 4 гады да развалу СССР. У 1987 развал СССР уяўляецца слаба, як і знікненне кавярні «Пінгвін». Зрэшты, яшчэ ёсць час, ні пра тое, ні пра другое асабліва ніхто не задумваецца. Верхні горад рыхтаваўся да адсялення і рэстаўрацыі. Будынкі пакрыліся чырвона-брунатнымі плямамі архітэктурных зондаў. Зонды выкрывалі змены, якія перажывалі будынкі, пераробкі і пераўтварэнні, схаваныя пад тынкоўкай. Зменаў хапала, на месцы дзвярэй узнікалі вокны, на месцы вокнаў дзверы, замест брамы паўставала глухая сценка. У той час я сябравала з вельмі разумнай дзяўчынай Наталькай. Мы працавалі ад Акадэміі навук у архітэктурна-археалагічным атрадзе «Верхні горад», замалёўвалі фасады дамоў, вулічны і дваровы. На намаляваных фасадах дамоў адзначалі архітэктурныя зонды, месцы, дзе адмыслова знята тынкоўка, каб можна было бачыць цэглу. У зондах замяралі цэглу,
лажок, тычок, шырня швоў, колер чырвона-брунатны. Старая цэгла распавядала гісторыю будынка і яго перабудоў, што павінна было спрыяць якаснай рэстаўрацыі. А каву хадзілі піць у пінгвін. Цяпер пра гэтыя халодныя дні засталіся толькі ўспаміны. Вуліцы Інтэрнацыянальная, музычны завулак, вуліца Герцена, вуліца Бакуніна. Усе яны скіраваныя да ратушнага пляца. Ратушы на той час няма, але ёсць спадзяванне, што яе адновяць. Музычны завулак, дом наступны за домам масонаў. Малюе абрысы фасада на вузкай вуліцы, якая калі-небудзь прывядзе да ратушы. Мераю цэглу, а калі робіцца зусім сумна, пішу на сценах алоўкам вершы маладых беларускіх паэтаў, якія мне падабаюцца. Спадзяюся, нехта прачытае. Рукі мерзнуць ад цэглы. Туман густы, у некалькіх кроках улева і ўправа нічога не разгледзець. У доме на першым паверсе гарыць святло. Праз запацелае шкло бачу стол са сняданкам, венскае крэсла, на ім паласаты кот. Хутка, зусім хутка жыццю ў верхнім горадзе прыйдзе канец, і нічога не будзе. З'едуць гаспадары, і хто ведае, ці забяруць венскае крэсла і коціка ў новае жыццё. Адбудзецца рэстаўрацыя, і ўсё навокал зменіцца. У снежні 1987 года за вокнамі пінгвіна ў мінскім тумане праплывалі цені мінакоў. Здаецца, і цяпер я калі-некалі бачу тыя цені. Брылі. Ехалі на поле Аршанскай бітвы, Крапівінскае поле, на аўтобусе Орша-Дуброна. Каб трапіць на поле, трэба выйсці на прыпынку паваротна Гадзькаўшчына. Перад гэтым прыпынкі Брылі і Крапіўна. У аўтобусе Орша-Дуброна перад намі сядзелі жанчыны гадоў 60 і хлопчык з яркім школьным ранцам. Хлопчык у голас чытаў назвы ўсіх прыпынкаў. Брылі. Бабушка, а что такое брыли? Брыли? Брыль — это старинное слово. Твой прадедушка носил брыль. Цікавы адказ. Слово старое. А что такое брыль? Як і дзе яго насіў прадзед хлопчыка, не патлумачыла. Быццам бы і так зразумела, што брыль — гэта брыль. Старажытная назва, якая называе прадмет, якога ўжо няма. І насіў яго чалавек, якога ўжо няма. Хлопчык працягваў чытаць назвы прыпынкаў. Крапіўна. Амаль выкрыкваў ён назву наступнага прыпынку, вылучаючы «у». Крапіўна. Это па-беларускі? Бабуля не адказвала, глядзела ў акно з тварам каменным, напружана задуменным. Такі выраз твару бывае на прыёме ў псіхатэрапеўта, калі доктар нарэшце задае пытанне, якое закранае балючы момант з мінулага, які не хочацца чапаць. Траўматычны момант. Старыя словы. Словы з мінулага. Недзе там у мінулым засталося жыццё, дзе мужчыны хадзілі ў брылях. Там быў свой побыт і прадметы побыту, адзенне, і ўсё гэта мела свае назвы, не расейскія, іншы свет, іншы погляд на свет, іншыя рэчы, іншыя словы. Напрыклад, брылі ці брылі з вялікай літары, назва вёскі. Аўтобус ехаў уздоўж поля Аршанскай бітвы. Сёлета 500 год Аршанскай бітвы. Да наступнага юбілею ніхто з нас не дажыве, факт. Як ацвяткавалі юбілей? Як здолелі ацвяткаваць, так і ацвяткавалі. І вось вёска Брылі. Мала хто ведае, але 6 верасня 2014 года у Брылях адбыўся фэст бардаўскай песні, прысвечаны Аршанскай бітве. Фэст зусім невялікі, удзельнікаў разам са слухачамі было 16 чалавек. Кажуць, што ў свой час бардаўская песня дапамагла разваліць СССР. Але час той мінуў. Крапіўна. Па-беларуску? Па-беларуску? Звініць пытанне на ўвесь аўтобус. І цішыня ў адказ. Маўчала бабуля. Маўчалі і астатнія пасажыры. Хто яго ведае, што ў нас па-беларуску, а што не. У красавіку гэтага года ў Вільні мне давялося пагаварыць з Хуанам, псіхатэрапеўтам з Парыжа. Хуан працуе з людзьмі, ахвярамі катавання, узброеных канфліктаў і войнаў. Хуан казаў пра тое, што траўма разрывае не толькі жыццё чалавека, але і яго асобу на дзве паловы, на тое, што было да траўмы, і тое, што атрымалася пасля. І для таго, каб вярнуць чалавека да жыцця і да самога сябе, трэба аб'яднаць гэтыя дзве часткі асобы. Спачатку пракласці паміж імі сляды, а пасля уз'яднаць часткі разарванага, а пасля можна атрымаць супакой, упэўненасць, раўнавагу ды здольнасць самому выбіраць дарогі, па якіх рухацца. Помнік воіну, падобнаму на касманаўта. Незвычайны помнік можна ўбачыць у цэнтры мястэчка Копысь.
Надпіс сведчыць, што помнік ушаноўвае памяць людзей, якія нарадзіліся ў Копасе і загінулі падчас Другой сусветнай вайны. Скульптура мемарыяльнага воіна ўражвае сваім падабенствам да касманаўта. Зараз мала хто памятае, але пасля вайны ў Беларусі было вельмі шмат магіл воінаў у лясах і ўздоўж дарог з невялікімі кранальнымі помнікамі ахвярам вайны, які ўсталёўвалі мясцовыя жыхары і даглядалі магілы. У 70-е гады недзяржаўныя магілы нішчыліся ў межах кампаній «Ніхто не забыты, нішто не забыта». Частка парэшткаў звозілася ў раённыя цэнтры, дзе ўсіх перахоўвалі ў агульных магілах і ставілі стандартны помнік. Былі адмысловыя скульптары, якія займаліся вырабам помнікаў. Адначасова ў СССР ухвалялі касманаўтаў. Магчыма, на гэтай хвалі з'явіўся помнік воіну, падобнаму на касманаўта. Жыццё ў Беларусі да апошняга часу будавалася на звычках жыцця па-савецку, у тым ліку жыцця ў савецкай сімвалічнай прасторы. Савецкія назвы і манументы, Леніны працягваюць упрыгожваць плошчы беларускіх гарадоў, у тым ліку і плошчу незалежнасці ў Мінску. Ідэю пад назвай «манументальная прапаганда» прапанаваў сам Ленін у 1918 годзе. Гэта была адна з чарговых задач савецкай улады. Сваёй ідэяй Ленін падзяліўся з Луначарскім. «Манументальнае мастацтва, мастацтва дарагое», засумняваўся Луначарскі. А Ленін супакоіў: «Калі ласка, не думайце, што я пры гэтым уяўляю сабе мармур, граніт і залатыя літары. Пакуль мы ўсё мусім рабіць сціпла. Хай гэта будуць якія-небудзь бетонныя пліты, а надпісы на іх па магчымасці больш выразныя. Пра вечнасць і хаця б доўгатэрміновасць я пакуль не думаю». Але пасля з'явіліся мармуровыя помнікі Леніну з залатымі літарамі, можа і не вечныя, але дакладна доўгатэрміновыя. Пасля 1917 года бальшавікі пераназвалі ўсё, што нагадвала пра ранейшы дарэвалюцыйны лад жыцця. Вуліцы, гарады, толькі рэкі захавалі свае назвы. Гэта рабілася з мэтай пазбавіць аўтарытэту старую ўладу, а таксама сцвердзіць у свядомасці людзей новыя каштоўнасці і арыенціры. У сучаснай Беларусі савецкая манументальная прапаганда працягвае сцвярджаць, што ўсё спакойна, арыенціры, каштоўнасці застаюцца ранейшымі, і шлях у будучыню нам дагэтуль паказвае Ільіч з нязменнай мятай кепкай у руцэ. На мітынгу 7 лістапада 1990 года на плошчы Незалежнасці, а тады Леніна ў Мінску, народ, які сабраўся на плошчы, вярнуў правадыру яго дары, ватоўку, якая была амаль што нацыянальным адзеннем савецкага чалавека, ды калючы дрот. Гранітны ідал спакойна прыняў дары і застаўся на сваім пастаменце ў цэнтры беларускай сталіцы. Верасень 2014, верасень 2015 года.